Добрый дзень, не здзіўляйцеся, ўсё з гукам нармальна. Проста ў гульне, наколькі я ведаю, няма ніякага гука да пэўнага моманту ўвогуле, то бок да першай кат-сцэны, і я не ўпэўнены, што ў мяне ёсць захоп на яго ўвогуле. На жаль, немагчыма было праверыць, гульня мае трохі спецыфіку. Зараз, калі я ствару сабе профіль, то з гэтым профілем і захаваннямі яно будзе прывязана да мяне надоўга. Вось, ад гэтага вельмі не пазбавіцца. Я вам жадаў паказаць усё, як працуе ў гульне. Спадзяюся, зараз увогуле гук ідзе, я не вельмі ўпэўнены. Так, дайце-ка правяраю, ці у мяне ўсё, у мяне прагляда пакуль стрыма няма. Зараз ён толькі адчыняецца. І чаткі ў мяне таксама няма. Так, вось, усё ёсць, усё з'явілася. Добра, вам як мінімум хаця бы гульню паказвае. У чым складанасць, скажем так, Black and White зараз у бягучы момант? Гульня выйшла ў 2001 годзе, нават пасля свайго выхада ледзь падтрымлівалася, не вельмі той, каб моцна. Яна не была ў свой час вельмі не аптымізаванай, але прапанавала вельмі шмат механік крутых. Вось, мы іх усіх сёння паглядзім збольшага, можа быць, таму што яна даволі доўга развіваецца, туторыял доўгі ў гульне. Вось. Ну і нават у туторыяле можна захраснуць, проста сам, в прынцыпе, там даволі весела. Вось. Дык вось, якая праблема? Калі вы ствараеце сабе аккаунт, ну, профіль, зараз. Да шо, а што такое? Чаму? Ну, а чаму мне мова не выбіраецца? Гульня. Да што за халера? Карацей, гульня захопліваецца ледзь-ледзь. Яна мае свае праблемы тэхнічныя. Вось, спадзяюся, у нас не будзе яна хаця бы вылетаць. О, вось, пайшло. Я спадзяюся, яна не будзе хаця бы вылетаць, трэба сімбаль сабе абраць. Давайте вось такі. Можна Lionhead сімбаль. Не, давайте вось такі. Няхай ён будзе. Вось. Спадзяюся, зараз гук пойдзе. Больш за ўсё баюся, што гуку вам не будзе ўвогуле. Але праверыць яго не было магчымасці. Пераправяраю тут. Ну, ў прынцыпе, як бы захоп гука па тыпу працуе. Будем спадзявацца, што працуе сапраўды. Рэролем? Не, яна як бы працуе. Яна як бы працуе, як мінімум мы трапілі ў меню стварэння профіля. Проста, наколькі памятаю, ты ствараеш профіль толькі адзін раз. Рэсетнуць гэта нельга, то вам прыйдзецца замяняць, я не ведаю, яно ў рэестр кудысьці ў вінду прапісваецца. Трэба адтуль вылаўліваць гэтыя радкі гэтай гульні, і тое вы поўнасцю не абнуліце гульню ніколі. Яна як вірусняк. То бок гэта шлях у адзін канец. Паехалі. Зараз гук уже ёсць, я спадзяюся, вам ідзе. Напішыце ў чаціка наконт гука, калі ласка, я вельмі бянтэжуся. Гук, на жаль, ён не занадта галосны, не? Ну, зараз будзем выраўніваць, таму што першая кат-сцэна будзе такая. Даволі доўгая. A land of innocence has no need for gods until fate intervenes. Keep away from the water! Stop! When people pray, a god is always born. Help! Someone help our us! child! We call to Please, the hear heavens! us! Able to change eternity. That god is you. Кат-сцену ляснули. Блин, это ж полная фигня. Там крутая такая кат-сцена. Are you a blessing or a curse? А ё-моё. Or evil? Be what you will, you are destiny. You've saved our boy!
Thank you. Thank you for your mercy. We praise you. Так, перед тим, як вони протягнули, так. По-перше, я табнуся. Бо, слухайте, там така крута кат-сцена, ось була. Карацей, коли яны пачынаюць маліцца, паказваецца зараджэнне па типу нового боства, так, і ось толькі-толькі яго з'яўлення. Пауза же ёсць у гульні, так? Ну, давайте, карацей, пропустим зараз размову з імі. Greetings. We're your conscience. Good and evil. Yin and yang. Black and white. As part of you, we'll guide you through this world. Я просто жадаю на паузу поставить, каб гукаў на фоне не было, я вам покажу кат-сцену на ютубе, калі знайду. Я Our просто... people will want Блин. to worship you. Ну, жадаете поклоняться мне? Добро. Please come with us to our village. I'll show you how to follow them. How to move. Let's see. You move your hand in the direction you want to travel like this. Then you click Вітаю, and Рокана. hold the move Вітаю button. усіх, вітаю, Родак, After вітаю, that, мій you по-азерськи. move the mouse towards you to drag forwards or push away to move backwards. You click, hold and pull again to cover more ground. Зараз. Гэта, на жаль, не пропускаецца, наколькі ведаю. Follow your new worshippers to the village. You'll have to grab the landscape several times. Так, ставим на паузу. Ага, давайте пакуль у гульне... Угу, добра, тут насамрэч ёсць кантроль гульцоў, але я памятаю, што не ўсё так проста. Блин, на жаль, нельга гук зацішыць у гульне. Скірміш, онлайн гульня, што? Ну, блин, цікава. Ладно. Дон Сартугі з Розарыгана атрымлівае тут, дзякую вяліка. Давайте, карацей, кат-сцэну паглядзім на ютубе. Там вельмі крутая кат-сцэна, яна мне вельмі падабалася. Black and White. Глядзіце, якая справа. З-за таго, што гульня афіцыйна нідзе ўжо не прадаецца, я спампаваў RIP на сайце My Abandoned Ware, так? Там ёсць версія з дыскам, але дыскі там, ну, гэты... Карцей, ён запакаваны дыск так, што я не магу яго, мне патрэбна прылады ўсталёўваць старыя, якія па тыпу для сімуляцыі. Вінда зараз такія, ну, іх просто не бярэ, там не ісошка, а там нешта іншае. Вось, я ў выніку, мне выбара не было, я усталяваў RIP, я думаў, што там, ну, не той, каб шмат парэзалі, але тут вырэзалі гэта самае. Тут вырэзалі ролик, і гэта кабзда. Open... Я не знаю, cutscene. Black and White Game. А, вось. Full HD, вось оно может быть. А, ё-моё, реклама. Поглядим рекламу тогда. Вось так выглядало прикольно. Вітаю, мистер Синкер. Давайте, не, дякую, блин. Зараз. Усё. Яно, не яно. Вось оно, карацей, будзе поўнае, то бок тое, што мы ўсё цалкам тое, што мы не паглядзелі. В прынцыпе, частку з... Так это было. Давайте адразу пераматаю. Вось, карацей, дзіцёнак трапляе ў ваду. І нават музыкі няма. Отстой, блин. Што за ріп такі? Нават музыкі няма, тут была музыка. А, у вас гук з гульні, блін, ви бачите. Так, я не здогадався. Губ захопа... Де? Так, правильно подказка. Саби ёсць. Там, напэўна, і ёсць, напэўна, рэчы нема. Ну, так зроблена гульня.
Ось, давайте карцей. Stop! Зараз же повинна їсти, правильно? Так, повинна. When people pray, a god is always born. Help! Someone help us! child! We call to the heavens! Able to change eternity. That God is you. Are you a blessing or a curse? Good or evil? Be what you will, you are destiny. Вось гэта катсцэну нам вырезалі і карцей музыку яшчэ вырезалі. Я вельмі бянтэжуся зараз, што шмат чаго я, просто варыянтаў у мяне не асабіста, трэба шукаць тады распакоўшчыкі розныя для дыскаў, каб мне гэта выправіць. Ось, на жаль, што ёсць, то ёсць. Добра, трэба следаваць за імі, таму што яны клічуць нас у сваю вёску. Добра, пачакаю іх, нікуды не спяшаюся. У сэнсе ззаду, я наадварот наперад забег. Вельмі незвычайнае кіраванне, то бок маё кіраванне вось гэтай рукою, гэта маё асноўнае, як бы, тое, чым я кантралюю. Яшчэ мяне пакуль не навучылі паварочваць камеру. Мне падаецца, гульня вельмі глосная, не? Зараз буду правяраць. Бо я не халер, я сам сябе не чую. Цяпер з гульні гукаў няма. Да што такое? Я ўжо забываюся. Так, з гульні гукаў няма. На, вось, ёсць. Я спадзяюся, што яна не вельмі глосная. Гульня глосная, капец, мне падаецца. Let's move to the temple by clicking and dragging, or double-click the move button on it to go straight there. Так, наколькі гэта? Яна даволі глосная, так, давайте... На жаль, кантраляваць у гульне сам гук немагчыма, таму я буду зацішаць на стрыме просто. Дзіўна, так? Немагчыма гук у гульне кантраляваць. Але гульня такая. Ужо старая. Ну, оп. Hey, it's not finished! Well, we could help them complete it. Yeah, when it's finished, this temple will be the focus of our power. Нам патрэбна дапамагчы жыхарам вёскі дабудаваць храм. But now it's time to learn how to look around. Іх баства не хапала, і зараз мы яго You месца move the займаем. hand to the side of the screen until the rotate arrow appears like this. You hold down the move button. Then you move the hand in a circular motion to rotate Гэта не around and прапускаецца. see Я things столькі from a разоў ўжо different чуў angle. гэты туторыял. You can rotate either way. You can also use the keyboard to rotate. Now you try looking around. Так, я вось памятаю, што гуляла ў гэта, але пэўна зусім трошкі. Яна тармазіла вельмі моцна. Яна, як вы бачыце, там... Splendid. Яна як бы на сучасным Yes. кампе незаўважна, але Yes. тады адчувалася. Яна патармажвала вельмі моцна. Yes. Good.
Now let's learn how to look up and down. Ось. І пачатак є даволі зацягнуты. Скажем так, вы ну, праходзіце шмат этапаў, то бок зараз пакуль зусім базовыя рэчы нас вучаць, і нам механікі ў гульне будуць па крыху толькі дадаваць, а насамрэч механік тут да халеры. Ну, іх шмат. You move your hand to the Тут top можна or шмат bottom мелкіх edge рэчаў of the рабіць. screen until the pitch arrow appears. You hold down the move button. Then you move the hand to look up and down. Мне ж пасля гэтага захацелася зноў балу на Might and Magic 9 накідаць. Ну, ты заўсёды можаш. Я заўсёды не супраць. Now you have a go. Ну, дарэчы, наконт, скажем так, прадуманых і своечасовых гульняў, мне падаецца, Might and Magic выглядае больш такой моцнай гульнёй, так, чым Black and White. Хаця Black and White мне вельмі падабалася. Splendid. Адзінае, што мне зараз напружвае туторыял рабіць. Памятаю, што ён доўгі і напружваецца. Ну, як ён доўгі That's the проста. idea. А я ўжо ведаю ўсё, мне механікі дайце мне ўжо падгрыкаць. One last thing. Zooming in and out is very useful. To zoom, А Мулінье гэта абяцаў? Мулінье абяцаў, што на кожным дрэве будуць расці па лісточку ў рэальным часе. like this. And you move the mouse away Вось from вам you такая to zoom херня. in. Вось така адно з абяцанак Мулінье на Zooming, Black and as you White першы. see, is extremely Блин, мяне гульня useful. перебівае, я сам You сябе can не also чую. use the keyboard to zoom when you move the mouse. Яны плюс-мінус аднаго часу, дык вось, ну, як бы Black and White, яна, канешне, крутая, і яна прарыўная, так, і такое, ну, скажем так, зараз такая гульня не тое, каб ёсць пара гульняў, дарэчы, такіх не сімулятара Бога, а просто прыкалдэсных падобным вайбам, як першая Black and White. Я, толькі не памятаю, як адна з іх называецца, там ты можаш адзінае, што ты можаш, як басство, ты кантраляваць ваду можаш. Я забыўся, як называецца, на жаль, у мяне ёсць она у Ubisoft краме. Калі будуць расці ў дакладніў, не ў першым Black and White. Не, яны растуць, дарэчы, Black and White дрэвы растуць, але не кожны лісцік, як вы зразумелі, там лісцікаў-то, хрен побачыш. Але ёсць... Так, пачакайце, ён зум нам вучыў, так. Вы зараз побачыце, рабіць можна рознага. That's it. You've done it. All this moving around is giving me a headache. Але ці абяцаў ён, што можна будзе рэгуляваць гук? Ну, гульня, хутчэй за ўсё, выпускалася па тыпу хоць у якім стане. Чым далей глыбей у гульню, тым менш яна збалансаваная і, ну, нармальна зробленая, скажем так. Больш багаў, ёсць багі крытычныя, там немагчыма прайсці тады. Так. Так што, ну, там рознага. І абяцанкі былі такія абсалютна абсурдныя. Мулінье заўсёды абяцае, і нічога з гэтага не выконвае. То бок, калі з гэтым самым No Man's Sky быў скандал, калі вы увогуле ведаеце пра яго, у No Man's Sky гульня таксама, у якой абяцалі, а на выхадзе вызначылася, што гэта была хлусня. Розніца толькі ў тым, гіганцкая розніца ў тым, што Мулінье звычайна пачынае праекты, сырымі іх пакідае недаробленымі да канца, ну, нават і блізка да таго, што ён абяцаў. Але і потым ён, карацей, проста кідае гэты праект. No Man's Sky у выніку стаў той гульнёй і нават большым ад таго, што яны абяцалі. Это вельмі вялікая розніца. А гэта хіба не наконт Фейбла абяцанне было? Наконт дрэваў у рэальным часе, так. Гэта, выбачаюся, канкрэтна гэтае пра кожны лісточак на дрэве ў рэальным часе расці, гэта Fable. Моя памылка, я выбачаюся. Але ёсць, як бы, на Black and White там не менш было наабяцана. На Half-Life 1 падправляецца 2500. Дзякуй вялікі, містер Сенкер. Let's take supplies of food and wood from the village store to the builders. First, you move the hand over the food or wood like this. You pick up by pressing the action button. The longer you hold, the more you pick up. You can still drag while holding objects. Давай. Пакуль гэта... You press the action button. Я рэальна while памятаю нават holding гэтыя object галасы to drop і it. тое, што як ён кажа, таму што я гэты туторыял праходзіў шмат разоў. З туторыялам ёсць, дарэчы, з рукою ёсць прыкалдэс, я вам тут распавядаў, калі гэта стане больш актуальным. Нам сказалі, 4000 там прыкладна патрэбна для таго, каб будаваць. Я там наводзіў тады, і нам патрэбна гэта. Вось яны будуюць. Ой, выбач.
Мы зараз злучынак зрабілі, таму што мы на чалавека ўранілі дрэва і паранілі яго. Упс. Але ўплыў усё роўна боскі ёсць заўсёды. Карацей, што б мы не рабілі, калі мы, ну, взаемадзейнічаем неяк, людзі бачаць гэтыя дзеянні, яны бачаць гэтую руку, мы рэальна ўплываем на іх жыццё. Вось, і яны на гэта рэагуюць, і гэта дадае нам, скажем так, белага альбо чорнага, ну, скажем так, злы альбо добры стан нам даюць. Ну, вось, і як бы ад гэтых, дарэчы, залежыць вось гэта рука, якой я кірую. Калі мы добры, то яна становіцца такая беленькая-беленькая. Калі мы ўсё злей становімся, яна чырванее і ў такую дэманічную пераўтвараецца. Вось, зараз яна у нас тыпу нейтральная, вось, але, ну, як бы, ну так, яна нейтральная, хутчэй. Вось. Цікавая штука, якая ёсць, тое, што не толькі рука, храм таксама зменіцца. Ну, гэта, так, я забыўся ўжо пра гэты нюанс. Якая штука? Тое, што калі вы зарабляеце сабе пункты зла, вам даволі складана ад іх пазбавіцца. То бок, ну, гэта у гульне трошкі не збалансавана, як гэта працуе, яно можа паводзіць сябе даволі дзіўна. Блін, як жа лагічна было бы на правую просто кнопку мышы паварот яшчэ зрабіць. Зараз павінна музычка праігрывацца. У нас у гэтым ріпе адсутнічае музыка. І гэта адстой. Таму што гэта эпік. Ну, зноў. Ріп быў на My Abandoned Ware, я не думаў, што там, атрымліваецца, усе катсцэны выразалі і ўсю музыку. Гэта фігня. At last, the people have finished our temple. This is the entrance. Click the action button on it to take you inside. Каб ведаў, што такое будзе, я бы сядзеў да ночы бы, калупаўся бы, абавязкова бы зрабіў. Але, зноў жа, Incredible. The tribe built all this. калі я раблю... And to think Да, it's так. a monument to you as a god. Кожны раз спрабую размаўляць, калі And us яны as your размаўляюць. conscience, don't forget. The workmanship is amazing. And what a symbol of overwhelming evil. No, it isn't. Now look, this here must be a map of the whole land. What about all these doors? Each leads to a room. The rooms are extremely useful. Let's try some. Так. Карацей, вось яна наша мапа выспы, на якой мы знаходзімся. Такая прыблізная. І наша зона кантролю. Я яшчэ буду тлумачыць, як і па тыпу зоны кантролю працуюць. Але глобальна, ну, зараз яно не вельмі прынцыпова і ўвогуле. Вось у цэнтры знаходзіцца наш храм. Наш храм нам дазваляе ў гэтай зоне кантраляваць як бы рэчы. Адзінае, што гэта самае, кантраляваць мы можам чым, ну, за межамі яе мы можам узаемадзейнічаць ледзь-ледзь. Нашы здольнасці боскія, яны раптоўна амаль знікаюць. Так што, па сутнасці, мы вельмі прывязаны да нашых паслядоўнікаў. Ось, без нашых паслядоўнікаў нічога немагчыма. Але мы яшчэ і на востраве Туторыяле, які цягнецца даволі доўга. Першы востраў, ён вельмі доўгі, і пры гэтым яшчэ і, ну, гэта літаральна... Блін, не то націснуў. Ладно. Трэба было зайсці ў любую з дзвярэй. Але я тупануў. Зноў музычка павінна быць. Now Боская. we have a temple. Let's explore. I'm dying to know what these signposts are. Пытальнічкі. No, there's so much we gotta do. I say we hunt out the gold story scrolls. We'll need these if we're gonna progress through this world. Блін, успомніўся нейкі сімулятор боства, калісьці на ютубе яго бачыў. Там быў вялікі акіян, выспачкі, трэба было розныя рэчывы, пясочак, ваду, лаву, насенне сыпаць, каб чалавечкам дапамагаць. Вось я пра гэта кажу. Там у асноўным ты кантралюеш ваду і лаву, па-мойму, і ўсё. Ты і вадкасці, па-мойму, не, пясочак таксама кантралюеш. Ты прасыпаеш праходы для іх, там, ну, каб яны розныя штукі маглі рабіць. Карацей, ён даволі, ён, скажем так, канцэптуальна, ну, узятая ідэя Black and White, але не шмат механік, а толькі адна, па пераносу элемента, і гэта яны як пазл адначасова атрымліваюцца. Яна даволі прыгожа зроблена, там прыгожы сімулятор фізікі, і вось гэтых усіх элементаў. І там ёсць чым заняцца. Ну, яна добра праходзіцца. На жаль, зараз я не ўзгадаю назву, яна ў мяне ёсць. Яе, дарэчы, вось яе,
Нельга, ну, яе піраткі няма. Ну, то бок, вось такі прыкал, што яе няма піраткі ў гэтай гульні. Я яе нават набыў у Ubisoft краме, каб пагуляць. A gold story scroll looks like this. Clicking on gold story scrolls with the action button will lead you through your quest in Eden. You can activate the scroll or you can explore. It's up to you, leader. Так. Карацей, залаты скрутак нам зараз што патлумачылі. Можна ўзяць залаты скрутак і пайсці, гэта па сутнасці працяг гісторыі далей, так? І ёсць у нас яшчэ, так, вось, працяг гісторыі далей, то бок туды якраз такі нас па гісторыі. І бачыце, з-за таго, што гэта туторыял, я нават за гэтай брамай не магу ўзаемадзейнічаць, нягледзячы на тое, што гэта моя зона кантролю. Вось. Але у нас ёсць жыхары, вось, і жыхарам трэба наладзіць трошкі быт таксама. Вось, тут нас рознаму будуць вучыць. You can scroll through some of these info signs to read all the text. Hold the action button on the text and move up or down. Any information you read on one of these is added to the library in the temple. Глядзіце, якая справа. Жыхары рэальна... Блін, ну што без музыкі не круто. Давайте паспрабуем, можа на ютубе знайду якую музыку на Black and White, это нешта. Так, Black and White soundtrack. Зараз. Чекнув. Гук там не зник. О. Саундтрек. Не, мне выстікають. Celtic Ambience. 1 година. А, вам не чуйно буде. Давайте-ка, я вам яшчэ. На музыку. Вось. Музыка будзе... Вось. Нехай будзе музыка хоць якая, бо... Пайшла? Не, не пайшла. Вось зараз павінна быць. Цяжка гульня, цяжка быць богом. Скажем так, праблемы у гульне ёсць. У нас яшчэ музычка. О, музычка пайшла. Ну, зусім іншы кайф. Так, нешта падобнае. Мусіць быць, мы пра адну гульню думаем. Жадаў бы узгадаць назву, каб дадаць у спіс. Загуглі Ubisoft і God Simulator. Я табе скажу, што гэта ад Ubisoft. Ну, пра тое, што я кажу, яно, па-мойму, у Ubisoft было. Яно спецыяльна ў краму падлез Ubisoft. Каб там набыць. Вось. Карацей, ёсць розныя будынкі, нам пакуль будаваць нічога не даюць. Загадваць. У нас ёсць на туторыяле праблы. Ну, музычкі няма. Вось, я музычку зараз дадаў з Ютуба, каб яна была. І, дарэчы, яна ж там толькі на гадзінку. По-моему, зацыкліць можна, вось, зацыкліць. Давайте кота вам яшчэ. Тут усяго. Бачили, хто там сидить? Зараз. Так. Зараз. Буде. Татусик. Зараз момент. Невеличкий перепинок. Невеличкий перепинок у вас... А, блин, я его не включил. Так, я что сбился. Зараз я худенько водички возьму. Вот у вас будет.
Так. Зараз. О, мені мишка упала. Карацей, што у нас у гульне? Гульня, у прынцыпе, усё, мы тут басство, мы From Dust, вось, яна. У гульне мы, в прынцыпе, кантралюем, так, нам трэба прыбраць. У гульне мы кантралюем насяленне вёскі, усё насельніцтва, яно, ў прынцыпе, само па сабе жыве. Без праблемаў увогуле. Вось, вы можете спакойненько сабе займацца сваімі справамі боскімі. Да што такое гульня? Да... Давай, гульня, калі ласка, рухай. Вось, дзякую вялікі. Вы можете кантраляваць, ну, з-за таго, што атрымліваецца так, ваше удзельніцтва не абавязкова актыўна, то бок я зараз нават на паузу не ставіў, у прынцыпе, вёска тут дае рады самастойна. Яны не памруць ад голоду, там нічога такога не адбудзецца, ўсё будзе ў парадку з імі. Яны тут ужо занятыя, сядзяць без працы, але мы можам кантраляваць іх. І сказаць, напрыклад, вось ты, пайшлі з табою, ты будзеш у нас дрэва здабываць. І ён такі, окей. І ён будзе выконваць тое, што мы яму кажам. Яны ўсе будуць рабіць, мы можам назначаць людзей на пэўныя пазіцыі, яны будуць гэтым займацца. Напрыклад, вось яшчэ жыхар. Я такі, ты, калі ласка, займайся ежай. Вось, і ён будзе, возьме, пойдзе працаваць на гэтае поле і будзе на гэтым поле здабываць ежу. Вось. Вось гэта ўсе гэтыя самыя. Нічым не займаліся дагэтуль, пакуль я не ўказаў ім давай-ка займайся. А можна музыку з YouTube адсоткаў на 15-20 яшчэй? Можна. Вось так зробім. Вось. Пры гэтым я магу пайсці і проста сам усё гэта з поля, усю ежу сабраць. То бок, ну, яны зараз, напрыклад, бы збіралі яе, але я магу замест іх гэта зрабіць. Дарэчы, там ось яшчэ поле ёсць. Ты не ждаеш? Фермеры. Так. Няхай яшчэ дрэва здабываюць. Вось так. Вось. І можна назначыць, напрыклад, каб людзі яшчэ пакланяліся мне. Але наконт пакланення, дарэчы, падаецца яшчэ пакуль нельга, таму што гэта навучыць яшчэ. Вось, усе мои дзеянні, напрыклад, калі я возьму, я магу пры гэтым, напрыклад, вось у нас ёсць дрэва, я яго магу сам самастойна ўзяць, вырваць і, напрыклад, пасадзіць дзе-небудзь, дзе я жадаю. Альбо адправіць на перапрацоўку жыхарам. Вось такая вось справа. І, напрыклад, можна сабе нават цэлы лес вырасціць дзе-небудзь абы-дзе, то бок ты можаш засадзіць мясцовасць дрэвамі, і яны пачнуць увогуле разрастацца. То бок вы, у прынцыпе, кантралюйте ўсё, вы плот там узялі, адрывалі, я зараз яго не буду адрываць, то потом назад не паставлю нормально. Вось. Прасючок. І вось он, калі ласка. Прасючка панеслі куды-небудзь. То бок мы такое вось басто, якое можа сачыць за ўсім. Можна таксама касманаўта рабіць, але гэта будзе злучанак. Так, мы авечку пачухаць, ну, давай паглядзім. Авечка. Не працуе. У нас будзе што пачухаць, але гэта трэба па залатому скрутку ісці. Вось, вёска наша, вось гэтая вёска, яна ўжо, ў прынцыпе, усталяваная, яна самастойная і ёй не патрэбна... В прынцыпе, нам наша дапамога ёй не вельмі патрэбна, яна сама па сабе жыве даволі добра. Плюс яшчэ ў гульне, чым займацца ў гульне? Гэта не проста стратэгія, гэта яшчэ і, скажем так, сюжэтная гульня з квестикамі і падзеямі сваімі, так? Я могу зараз знайсці нам мелкія квестыкі. Не, падаецца мне толькі праз залаты скрутак можна. Толькі не кажыце мне, што ў гэтым рыпе яшчэ і выразалі ўсе срэбраныя скруткі. Гэта ж немагчыма, правильно? Тут нават туторыял павінны быць па кіданню камянёў, але нешта я не бачу. Няўжо срэбраных скруткаў нідзе няма, пакуль я туды праз браму не пайду. І, дарэчы, вось тут можна выйсці за маю межу майго кантролю. Бачыце, чырвоненькая такая. Яна не бачная, пакуль я не прайду. Калі я выходжу за яе, я ўжо не магу нічога абраць. То бок, ну, я ўзаемадзейнічаць амаль ні з чым не магу толькі перасоўвацца, аглядаць тэрыторыю. Дарэчы, апошняе яшчэ. Трэба чалавечка назначыць, каб ён рыбкай займаўся. То што яны сядзяць без гэтага, правильно? Без рыбы.
Лейдяки тут. Disciple fisherman. Ось, нехай рибкою займаються. При этом рибку ми можемо брати і просто ловити одразу. Просто за кияну забирати. Ми ж бастов, правильно, що нам забороняє. У тебе тут нема влади. Ну, так і есть. Давайте зараз по головному сюжету пойдем. Так. В этом домике хтось есть. Я просто означу їх, тому що, в принципі, я це все пам'ятаю. Гэта, по сутнасці, ёсць як бы навучанне. Калі жадаеш, даследуеш, калі не, просто ідзеш па галоўнаму. Ну, поехали. Greetings, Holy One. You've activated a gold story scroll. My name is Sable. I am a trainer of creatures. I challenge you to open these gates. Behind them are 3 wondrous creatures. Every god has a creature. They can grow tall as a mountain and can perform miracles. But you can't open the gate unless you find the 3 gate stones. Each stone you find must be placed on this platform. The villagers were dancing around a gate stone when you arrived. Once you place this gate stone on the platform, I will tell you of the other 2. Now, retrieve the first gate stone, Holy One. Так, святые камяні розставить, так? Я десь і бачив, так? А, яна ж літерально мені і сказала, де мой камінь перший знаходиться. Вони танцювали вокруг його. Here's the stone that people were dancing around. Pick it up by clicking the action button on it. У чим справа? За великою брамою знаходяться 3 священних живьолки. І каб трапити туди, ну, за браму, мені потрібно виставити 3 святих каменя. Усе просто. Святі камені і святі живьоли, правильно? Excellent! You found a gate stone. You'll need to search for another now. Try looking for a gold story scroll in the village. Угу. У вёсцы десьці повинен бути золотий скруток. Я бачу ось тут. І, до речі, ось перші ті самі серебряні з'явилися. Let's see what it means. Yeah, silver ones ain't as vital as the gold ones, but we can still check them out. Серебряні не обов'язкові, але дають ніякі додаткові Let's штуки. get our projectile skills up to scratch. What do you suggest? I presume it involves killing? No, not at all. I was going to propose, I know. Let's see if we can hit that pillar over there. It's a test of our godly powers, and nobody gets hurt. How nice. And I guess we use this everlasting pile of stones. Handy that. Нас зараз Move your hand получать, over як a кидати rock. предмети. Press the Это может быть action вельми button корисним, until the потому rock что is in your тут час hand. от часу приходится Hold импровизовать down the action с button. механиками, как чогось Put отримати. momentum on the throw by moving the hand in the correct direction. Throw the rock by releasing the action button. Try throwing a rock now. Очмуренне просто взаємодіяння було на той момент, я скажу. І, короче, мені потрібно трапити в ось той камінчик отсюль. Ні, не трималося. You're doing well, but you have to knock the rock clean off. Не трималося. Опс. Опс, занадто. Now that was close. О, ні, Амаль. Oh, now that was close. Да, ё-моё. Да, фу. Да, что ты будешь робить? Тут доволі не... Я пам'ятаю, що гэта было праблематычна, і Oh, ввогуле now that гэта... was close. Ну, такое, як бы, не самое простое. Да, блин. Ёсть, You hit трапил. it. Marvelous. Neat, boss. You're really gonna do Це буде вельми damage with корисно this для skill, розвиття lady. космічної програми. Ну так. А то наші We've гэта саме... been given a chest. I Oh? wonder if there's anything in it. Що там? Click the action button on it to open it. I say, Мячик. a toy ball. Now, click on the contents to activate them.
Мячик, мячик, мячик. Гэта вельмі важная штука. Вельмі важная рэч нам даюць. Усё, пакладу сюды пакуль. Для тых, хто ведае, той ведае, а я пакуль схаваю тут. Давайте займемся тады асноўным квестам. Залаты скрутак. O Holy One, I kneel before you. My brother, suffering a fever, has left his sick bed and become lost. He's so weak. I'm frightened he'll die. If you Об'явився find грибов. him and bring him home, I'll give you one of the 3 gate stones. It's in my house. Глядзіце, якая штука. Яна кажа, прывядзіце мне майго... Hey, I got a plan. Why don't we trash the house? We can get the gate stone that way. Ось зараз літаральна I ён прапануе. heartily object. That's just malicious. Well, that's kind of the whole point. The lost brother is in some trees. Я згубіўся with брат. us. Аб'явіўся грибоў і хварэе. Яна пытае нас прынесці яго дадому. Выратаваць яго. Але альтэрнатыўны варыянт раздзяўбаць яе дом і забраць яе камень. Ну, гэта, нам не абавязкова выконваць тое, што яна жадае. То бок, ну, вось такога у гульне даволі шмат. Вы можете рабіць усё рознымі шляхамі, у вас ёсць розныя варыянты ўзаемадзеяння і як бы гэта вельмі, вельмі крута. Асабіста на 2001 год. There you are. I've been so worried. Thank you for your benevolence. Here is the gate stone. Мужик такі, норм грыбы, такія глюкі. Ну, яго ўзялі, просто перанеслі. Самае жудаснае, гэта калі вы іх просто хутка носіце, я баю, ім жа дрэнна павінна быць. Вельмі дрэнна. Ёсць другі камень. Good. You have 2 of the gate stones, but the 3rd could be a problem. The villagers say the final one was destroyed eons ago. All is not lost, though. The village sculptor can carve a new gate stone for you. You should see him. Яго не той на нашу руку, ну павінна ж, блин, мы іх носім з гіганцкай хуткасцю просто. Там кіламетры за секунду. Holy One, I hear you're looking for a gate stone. I am a sculptor. If you provide me with the right rock, I'll carve one for you. You'll find the rock I need in the old hermit's quarry. Please bring it here. Яму патрэбны камень, каб зрабіць новы. Ну, для праходу. I'm definitely the best sculptor in the village. Ну, вось гэты квест, мне падаецца, па злому не прайсці. Ну, тыпу, як мы можам прымусіць яго зрабіць нам камень? Нам патрэбна ў любым выпадку камень яго перанесці. Here's the stone you need. Вось каменьчик. Дарэчы, так, каменчик гэта. Не забыцца, я вось гэты камень забяру з сабою. Я іх тут зверху панаставлю, вось гэтыя камяні. Яны важныя, дарэчы. Ну, вось такія вось. Here's the stone you need. Для яшчэ аднаго квеста. Вось яшчэ адзін такі жа. Ну ладно, потым разбяромся. Камень, не туды. Вось сюды. Да ё-моё. Давай. Зверху пастаў яго. Да... блин, мне ж... Дакладна, куды я спяшаюся. Мне ж скульптару яго патрэбна аддаць.
Oh, that's excellent. Exactly the right kind of rock to work with. Thank you. Come back later and I'll have it finished. Приходзьце пазней. А мне што рабіць у гэты час? А чаму імёны не паказваюцца, як у падкастце? Не, не пака... Ну, я націскаю, не паказваюцца. Пачакайце-ка, я там зноў нешта... Ды не, у мяне нармальная раскладка. Яна з ёй павінна працаваць. Ну, не працуе. Так, колькі ён? А, не, вы глядзіце, на некаторымі пішацца, на некаторымі не. Ну, добра. Зразумеў, гэта некаторы у нас без імёнаў. Опа, а былі ж дзеці. По-моему, вот вось тут вось... А, глядзіце, пакуль квест яшчэ не пачаўся. Там ёсць квест са зніклымі дзецьмі. Вось зараз яго няма ўвогуле. Пакуль тут... О, блин, я не скончыў толькі. I finished. It's ready to be placed with the others by the gate. Зараз вам придется голосовать, Шант. Ну, я... Якую жывёлку мы будем себе брать? The gate stones are together. Pass through and claim your creature. Рабіць новых паслядоўнікаў. Ёсць такая каманда, дарэчы. Прымусіць іх рабіць новых паслядоўнікаў. Дзяцей таксама выразалі, ну, можа, нехта з іх зрабіў касмічную праграму, я не ведаю. Глядзіце, 3 жывёлкі ёсць у гульне, пачатковыя. Look at them. Just look at them. These are miraculous creatures indeed. Яны яшчэ маленькія, зусім маленькія, яны вырастуць. Not quite as big as I expected. Not yet, maybe, but they can become the most powerful creatures in the world. Now that I'd like to see. We must have one. Which should we choose? Any. They're all special, if rather small at the moment. Яны зараз зусім маленькія, але яны малюбанскія, яны будуць яшчэ расці, толькі самы пачатак, маладыя, карацей. Вось, яны будуць нават змяняць свой знешні выгляд. Ну, не толькі проста вось вырастуць, а колер зменуць. Яны могуць... Да што, яны такі глосныя, ты гульня. Я ўсё працішаю яе ў сябе і працішаю. Жесть просто. Давайте гульню яшчэ працешу. Я калі яны размаўляюць, я не вельмі чую. Глядзіце, яны пачынаюць, у прынцыпе, рознымі. То бок яны, напрыклад, гэта самы леапёрд, ён тыгрык, ён, напрыклад, больш яму падабаецца есці, людзей можа пачаць есці, напрыклад. Вось. Але ўсё залежыць ад таго, як мы іх навучым. То бок, ну, выхаванне тут вельмі важная штука, і тое, як мы будзем за імі сачыць. Я, можа быць, зараз нават галасавалку запушчу. Толькі каб я памятаў, як гэта рабіць. Кароўку потым прыйдзецца забіваць, таму лепш тыгра, бо на яго можна скінуць віну. Ну, калі наша жывёлка штосьці робіць дрэннае, то гэта залічваецца нам у дрэнныя ўчынкі. Так што гэта мы... Ну, гэта будзе наша праблема. Блін, я не памятаю, як галасаванне пачаць. Мяне нешта яно на гэтым самым няма. Так, у мяне чамусьці... Это жесть просто. Twitch бярэ просто кнопкі ў мяне забірае час ад часу. Вось. Я кнопку зараз собі вернув. На Divinity Original Sin 2 відправляється 2500, дякую велике.
Голосування. Нове. Зараз я вам. Я почав голосування. Обирайте живелку. У вас есть магчымасць гэта зрабіць, хто вам больш падабаецца. Яны розныя. Яны вось літаральна розныя. У іх нават баявыя здольнасці іх яны адрозніваюцца. Тут ёсць баявая сістэма з жывёлак, каб вы разумелі яшчэ. Яны адрозніваюцца, яны даволі збалансаваныя і вы можете абіраць выключна па вызначнаму выгляду, бо потым залежыць ад таго, як мы выхаванне будзе карацей ўплываць у асноўным у гульне. Я бачыў вельмі вялікая пакуль перавага на тыгрыку. Ну, я не ведаю, ён тыгрык, нешта такое незразумелае. Ён, дарэчы, па-моему, як калі вырасце, ён леў-леву становіцца, а не тыгрык. Ну, карацей, ён кацяня яшчэ. Вось малпачка, скажем так, вось, як напісвае, малпа даволі хутка вучыцца, то бок яе навучаць новым прыкалдэшам значна прасцей, чым іншым, то бок, ну, я такая хутка развіваючаяся. Вось. Кароўка больш добрая. Вось, і яна моцная. Карова ў бойках даволі моцная, яна мацней за тыгрыка ў пачатку. Вось, як не дзіўна, кароўка карацей моцная ў бойках. Я за розных гуляў, і я скажу, што кароўка вельмі доўга навальвае, таму што яе запас здароўя вялікі. Вось, а пашкоджанне тыгрыка не перабіваюць, пакуль ён не натрэніруецца. Так што кароўка, ў прынцыпе, дамінуе бойку у пачатку. Як бы гэта не было. Так, я бачу вельмі вялікую перавагу у нас на тыгрыку. Я сумняваюся, што у нас яшчэ застаецца там, ну, па тыпу галасаванне доўгае, на 5 хвілін ставіцца. Трэба было, можа, на хвілінку паставіць, на 2. Ну да ладно, я ведаю, што ўжо пераможа тыгрык з такой перавагай. Вельмі высокая верагоднасць. Я дам яшчэ літаральна на секунд 30. А можа раптоўна набяжыць людзей. Добра. Вось. І, карацей, за жывёлкі цэлая механіка ў гульне, яна даволі цікавая, і гэта наш... Яны, у адрозненне ад нас, не абмежаваныя зонамі кантролю. То бок тое, што мы іх навучым, што рабіць, што добра, што дрэнна, ад гэтага будзе залежаць, наколькі добра яны будуць, ну, узаемадзейнічаць з тымі, каго яны нават упершыню сустрэлі. Вось, і яны могуць дапамагчы нам потым, напрыклад, захопліваць вёскі, а вёскі захопліваюцца рознымі метадамі. Не абавязкова там шкодзіць гэтай вёсцы, можна проста знізіць яе веру ў іншае баство, то бок мы больш круты бог, чым іншы, якому яны пакланяліся там, напрыклад, дагэтуль. Вось такое. Хапае ў гульне. Добра, я буду скончыць галасаванне. Прайшоў час. Я бачу, што тыгрык наперадзе. Перавагай. Добра, тады тыгрык. Катошковая накрутка. Ну, тут все просто. Добра, каточек. Поехали. Так, я ждаю його. We've chosen a creature. Маленькі, блін. Я просто зараз узгадую, які яны. This is your creature's new home. He's small at the moment, but look after him and one day he'll be big and powerful. Яму сумненько, ён напужаны, ён на месцы. In fact, he's a little frightened. У вас няма такога, што вы можете паглядзець характарыстыку сваёй жывёлкі. Вы
Так, зараз. Угу. Click and hold the Зараз action нас button, научить. then move your hand to stroke him. Глядіть, яка справа. Нам потрібно взаємодіяти з нашою живілкою, з нашим котом, так? Наприклад, зараз йому трошки сумно Now і stroke жудосно, him так? by holding the action button and Ми moving можемо your його hand over погладити. him gently. І Stroking tells him що б він не you're робив, happy. ми зараз можемо сказати, що... Ой, блін, шлепнув його. Сказати, що це добре. Ну, по типу, молодчинка. Ось, при гэтым, калі він буде робити дрэнныя речі, можемо, по типу, дрэнны хлопчик. Добрий хлопчик, дрэнны хлопчик, короче, система. Excellent. See how he likes that? He feels much better now. I'll leave you two alone for a while. I'll return later to teach you more. Ось. І жывёлка вельмі моцная і важная дэталь нашай моцы увогуле. Так, это домик нашай жывёлкі. Як вы ведаеце, як вы бачыце, я не просто так сюды мячик паклаў. Это мячик для нашага кота. І он пайшоў, ты уже пайшоў па сваіх справах. Адпачывае. Каток адпачывае. На храм глядзіць. Ось, яму яшчэ расці і расці. Што цікава, ён будзе ў гэтым загончыкі сваім, ён будзе менш заўсёды, але зараз гэта яго амаль натуральны памер ужо. Creature trainer is trying to attract. Давайте навучанне поўнасцю з котом пройдзем. Your creature is getting hungry. I suggest you find him something to eat. Choose carefully, though. Some things are better for him than others. З таго, што ён у нас каток, яму патрэбна мяска. Там мы будзем шукаць свінку. Прасючок. Сюды. There's a silver reward scroll on the beach behind those huge gates. Hey, what about some meat? Pork chops? Ooh, he'd love them. Give him food by putting your hand in front of him and then Давайте. holding the action. Прасючок, гэта добра. Ну, куды ты пабег? Мячик. Яму падабаецца. На, трымай. Прасючка. He seemed to like that. Try feeding him some more. Рыба не пасуе? На жаль, рыба лічыцца як хлеб. Ну, то бок, яна не падыдзе. Малайчына. Малайчына. На жаль, рыбка просто пераўтвараецца. Калі мы яе збіраем, яна пераўтвараецца адразу ж у гэты самы. У хлеб. Такі ж самы, як і мы звычайна. А ты што тут робіш? Ты заблукаў? Пакуль наша жывёлка ўмее нічога, амаль літаральна. Просто бавіць час. Мячик піхнуў. Малайчына. Малайчына, гуляйся з мячиком. Малайчына. Трохи голодно становіцца, ну. Оп. Одразу. Your creature already has his own personality. But you can alter and shape it by... Hey, what's going on? Бачите, що робить? Космічну програму запускає. Punish your creature to stop him doing things like that. Зараз навчання, як сказати йому, що він дренний хлопчик. Hold down the action button over the creature to zoom in on him. Now Оп, slap him by драный moving хлопчик. your hand quickly from side to side across him. Thanks. He won't try that again in a hurry. I'll come Ось. back soon to explain Така ось more концепція. about your wondrous, Ми slightly б'ємо за headstrong дренні boost. учинки, а гладимо за добрі учинки. Ну, скажем так, альбо наоборот. Что вам больше подобается? Вы можете надрессировать свою живелку на что угодно. У рэальным жыцці так не працуе, але я разумею гэта толькі зараз. Дзіцём я нешта не ацэньваў таго, што мы, збіваем жывёлку, і гэта нармальна ў гульне.
Так, калі вы ждаеце, каб ваша жывёлка ела штосьці, пагладзьце яго пузіка, калі вы будзеце даваць гэта яму. Ён з'есць гэта нават калі ён не галодны. Так, яму падабаецца мячык. На. Твой мячык? Гуляйся з ім, а я пакуль пайду з табе парсючка яшчэ знайду. Зараз я не ўпэўнены, што парсючкі пладзяцца так хутка, наколькі ён хутка ясі. Мне падаецца, есці. Мне падаецца, гэта будзе праблемай. Sable, the creature trainer, is trying to attract our attention. It's time to take him for a walk. Оп, бачите, This is парсючок the як leash of зацікавив. learning. Please click on it, and I'll show you how to use it with your creature. Good. Now click on your creature. Так, перший поводочок. Оп. Now you've got some direct control of the little beast. Ми можемо трохи його контролювати зараз. Ну, збольшого. You can pull the creature about with the leash. You see that tree over there? Try pulling your creature towards it. Click the action button on the ground to hurry him up. А паляўнічых у лес нельга паслаць? Не, на жаль, так гэта не працуе. Yes, yes. You got it. Very well done. Excellent. Well done. Did you know that you can use a leash to make your creature interact with objects? Try getting him to pick up that cow over there. Move your hand with the leash over the cow. Then click the action button. Добре. Треба відправити його за коровкою. Давай, взаємодійничай. Оп, молодчина. У яго є своя воля, своя шиї, і він буде займатися своїми справами, але ось з поводком ми можемо його плюс-мінус контролювати. You can drop the leash by shaking your hand left and right quickly. Каб скинути його, ми скидаємо. Тут вельми цікава система жестів. Тобто ми жестами можемо шмат чого робити. Гэта яшчэ дойдзе, але першыя ўжо пайшлі. Типу скинуть поводок гэты. А, ўжо першы жест нават ёсць. Мне яшчэ навучанне гэта не пайшло. Каб абраць поводок, напрыклад. У мяне зараз толькі адзіны, але я магу зрабіць вось такі жест. І адразу трымаць сабе поводочак. На, молодчина. Hey, Sable, the creature Давайте повністю ўсё навучанне. Туторыял доўгі. There's more to learn about leashes. I didn't tell you that you can attach the leash to objects. Try leashing the creature to this tree. With the leash attached to your hand, move it over the tree. Мы можем поводочак гэта чапляць да яго, ось так ось рукою, так? Але зноў жа я магу жестом скарыстацца заўсёды і зрабіць вось такое. Не атрымалася? Ось, атрымалася. Мы зрабілі жест на зямлі, Double намалявалі, click the і action мы button можам to attach the leash. так, Good. оп, прывязалі Leash яго. is very useful. Your creature is tied to the tree now. He'll interact with whatever he's leashed to as well. If you click on a leash when the creature's attached to something, you can adjust its length. There are two other leashes for you here. This is the leash of aggression. Новые It поводочки. encourages your creature to get angry. Агресивний поводочок. This is the fluffy leash of compassion. It makes your creature behave nicely. Why not Що там за звуки experiment робиш? with these Каток. leashes? They're powerful tools. I'll bid you farewell. You now know as much about creatures as I do. Ось, і два поводка. Один дозволяє робити його більш агресивним, другий більш добрим. I've heard him, but I've І never поводок seen him. навчання, під яким нам він буде робити різні штуки і вчитися новому. Ось. There are advanced techniques for using the leash. Find them on this Ось, signpost. яна распавяла, што дзесьці на гэтай тэрыторыі ёсць яшчэ адна жывёлка,
Вось гэтае. Бачыце? Леў такі. Вось, але як вы бачыце, паглядзіце на яго памеры, так? І паглядзіце на памеры майго, які зараз какае. Разумееце, так? Ты голодны зараз. Ну і куди ти пойдеш? Не цікаво, що він поспробує зробити. Він до чоловіка мені питається, спробує докопатися. Куди? Космічна програма. Не роби так больше. Раскидал, что он космичную программу запуская. Ну і зараз йому зернях это ввогуле, по-моему, не ідзе, йому дрэнна дело становится. Але яно ўсё яшчэ яму дапамагае. Ну, свае какахі жре. Не падабаецца, так? Ну, твоя праблема. На табе. Пакуль ён разбіраецца, што можна есці, што нельга. Ну, хотя ад гэтага самага яму дрэнна не стало. Добра, давайте дадзім яму яшчэ. Блин, ежа скончваецца ў гэтым самым. О, гэта і актыўна пачалі здабываць ежу. Спадзяюся, ўсё будзе ў парадку. Ну, карацей, ён яшчэ пакуль вучыцца. То бок на этапе, калі ён разбіраецца, як штукі працуюць. Так, мячык, малайчынка. Яму падабаецца мячык, гуляецца з ім. Ну, малайчынка, гуляйся. Это, да рэчы, яго таксама трэніруе. То бок, калі ён... Ой, убач. Да, блин, я не жадаю цябе біць. За калера. Вось, калі ён жадае, ну, там робіць розныя практыкаванні, скажем так, напрыклад, ён там кідае мячык, так, альбо яшчэ штосьці. Ён становіцца мацней, ён трэніруецца з часам. Можна рознаму яго навучыць, і ён будзе развіты каток. А гэта штука не б'ецца. Не. Ну так сабе ты кинул. Галоўнае, што табе весело. Ну? Нешта не атрымліваецца, так? Давайте пасочым за ім пакуль. Куда ты побег? Некие свои справы придумал. Ён насамрэч, ну, по типу фігня по памерах зараз. Але ён вырасце, раней ці пазней ён вырасце вось да гэтага памера. Бачыце, вось гэты левы, які ходзіць. Ён будзе такі жа. Але гэта калісьці, гэта потым. Пакуль што ён вось, ледзь-ледзь. Яны тут пасуць прасючкоў. Ты чым займаешься? Патлумач мне. Неяк быццам бы кудысьці збіраецца. Бегае проти кружоў пантэры. Так, яму яшчэ далёка. Нешта прыбягае і зноў бяжыць. Ладно, давайте косціку ўсё это зробім. By the great gods, I've been asleep. I was just counting my sheep when I dozed off. Please find my strange sheep. У яго авечкі заблукалі. Ну, одна овечка сярод прасючкоў мы дакладна бачылі. Well, they were gonna be slaughtered anyway. I say we waste the wandering mutton. But if we find and return them, we'll have a dyed-in-the-wool follower. Well, the saintly one made a joke. О, каменчик. Давайте пакуль збіраем іх тут. Ён літаральна паглядзеў кудысьці, і тут авечка была. I never liked him anyway. He gave me the creeps.
I thought nothing gave you the creeps. You do, you big creep. Знайшли овечку. Чекайте-ка. У мяне каток кагосьці з'еў? Мне падаецца, каток кагосьці з'еў. Ну ладно. Я нават прапусціў гэта. Яшчэ авечка. Але пабачым яшчэ і аддадзім яму яшчэ авец. Просто магчыма, гэты квест ужо не выканаць. Так, мне падаецца, квест ужо не выканаць. Усё досыдал з квесту, карацей, з гэтымі самымі. З авечкамі. Таму што нельга яго выканаць. Квестадаўца з'еў наш гэты самы. Каток. На тебе. Поросячка будешь есть? Ты не голодный там? А, уже не голодный. Молодчина. Поросячок это добро. Ну, гладься. Да не то я тебе гладжу. Да. Мне падаецца, ён раней зарэгіструе тое, што я яго б'ю, чым тое, што я яго гладжу. Так. There's a silver reward scroll on the beach behind those huge gates. Вы мне поклоняетесь, дякую вам велике. А, ну ось яно от стакують мне трохи. Насельніцтва не хапае. Так, ты. Disciple breeder. Давайте, любітеся. Кахайтеся там, путінка. Disciple breeder. Кахайтеся. Молодчинки. Ну що не голодний з'їв кастодавцу? Ну ось так ось і живем. Мінус квест. Так, ладно. Тут є ще некий квестик. What's all the fuss? A freak wave has just struck. My husband and 4 others are drowning. Please help them. Well, let's see. Who do we know who's tall enough to wade out to them? Don't muck around. Let's get our creature out there as fast as possible. Зараз самое складанае. Квестик на тое, каб жывёлкай... Я не магу даставаць гэтых людзей, так? Маёй жывёлкай... Давай. Раз, два, три, четыре. Ёсць. Маёй жывёлкай выратаваць людзей. Ёсць толькі праблемка. Ён яшчэ не навучаны не есть людзей. Давай, хоть сюды. Есть проблемка, он может съесть их просто. Раз, есть. Не то, не водичку пей. Он водичку попил, каля жихара этого. Давай, выноси еще. Нормально, покуль він добре йде. Хіба гэта наша проблема? Да блин, не водичку пей. Самое ироничное, так? Это самый жихар такі у небяспецы, і ён такі, просто я водички поп'ю каля тебя. Зараз на наша жывёлка ходзіць па вадзе, як вы заўважылі. Нават сляды пакідае. Ну ўсё, усіх выратавалі. Я спадзяюся, апошняга не з'есць. Не, малайчына. Oh, I'm so grateful. We'll get some extra worshipping done. Well, yeah, you're grateful now. This pedestal is a miracle dispenser. It charges up and generates one-shot miracles. Click on the signpost for more info. У нас есть гэта самае. Вось. У нас есть цуд, яким можна разовый цуд, яким можна скарыстацца.
Вось, яны час ад часу з'яўляюцца, і мы карыстаемся, потым яны зноў зараджаюцца і зноў з'яўляюцца. То бок, карацей, генеруе бясконцыя цуды, потым можна будзе ствараць і свае, але гэта таксама няблага такі цуд. Забяру сабе, няхай будзе. Няхай паляжыць вось тут. Так, ну што, пайшлі да вялікай пачваркі. У нас там ёсць гэты самы квест. Holy One, there's a huge creature in the valley beyond. We're all terrified. This must be the creature that Sable spoke of. Let's investigate. Угу. Look at the size of that. Ну, тільки поглядите на його. We're dead. We're all dead. What is it? Where's it from? It doesn't seem to be aggressive, though. If it is, we're all dead. Even the spirits. Dead! Utopos! Can you hear that? This giant is communicating. It's telepathic. You have a creature. Bring him to me. No way! He'll eat him! But this giant looks friendly. Let's bring our creature over with the leash. Він пропонує привести до його нашу істоту. Ну, то бок нашу Please, жилку. use the leash to bring your creature to me. По-моему, ён адразу же, глядзіце, я ведаю просто, што далей можа адбыцца. Я памятаю, што з ім будзе дуэль, але хутчэй для таго, каб праверыць. Ну, ён будзе правераць нашу моц. Праблема ў тым, што ў гэтым стане ў бягучым наш леў не пераможа ні халеры. Як вы бачыце. Ну, нават і не блізка. Смешны памер у нашага тыгрыка гэтага. Ось. Тут дзесьці быў... А, вось! Глядзіце яшчэ, у нас ёсць квестик дадатковы. О, я памятаю яго. Нават іх песня выразаная. Блін, яны, карацей, пяюць песню. Вось, даволі прыкалдэсную. Яны ў такім фармаце выдаюць вам квесты, як бы. Ёсць у іх лодка, ім патрэбна, карацей, шанці яны напіваюць такі, і вам патрэбна пабудаваць там яны розныя этапы будоўлі гэтай лодкі. Это кшталту анёл і д'ябал, гэта па тыпу наш розум. Ну, па тыпу нашай галаве два голаса, якія нам падказваюць, што рабіць. Блін, гэта вельмі абразаная версія, вельмі шкада. Пры гэтым так, каб усталяваць версію, якая будзе мець гэтыя гукі і катсцэны, там прыйдзецца паколупацца са старымі гэтым самым эмулятарамі дыска, якія не ўпэўнены, што ўвогуле на Віндзе 11 пайдуць. Можа быць, знайду яшчэ дзесьці. Я просто маю Abandonware спампоўваў, там быў рып. Я толькі не думаў, звычайна рыпы як бы нічога такога не выразаюць. Ну, яны выражуць, можа, мовы якія, альбо тэкстуркі, якія не карыстаюцца. Ну, такое, па тыпу, змяншэнне памеру проста. Але гэта рып, які рэальна нармальны кавалак гульні абрэзаў. Я прапусціць гэта не магу, дарэчы. Каб вы разумелі, это непрыкаемая штука. How dare they leave after all we've done for them? What have we done for them exactly? Perhaps we should help them out. It might be nice. Я яго нельга просто кінуць, каб яно ім перапрацавалася ў дрэва, не? Ладно. Нам прыйдзецца са сваіх запасаў ім даваць дрэва. Запасаў дрэва у нас, дарэчы, даволі шмат. Трэба было паглядзець, колькі ў іх там вугле дрэва ім патрэбна. Давайте наберемся колькі можам, максимум. Таму што ім, па-моему, шмат патрэбна.
Ладно, 10 тысяч. Это уже шмат. Thank you for this wood. Вам хопить? Просто коли їм не хопить, вони знову співати почнуть. Хапіло. Подається. Знову повинна була музичка під катсцену. Блін, кілька музики виразено. І я не знову співають. І не хапало дерева, каб добудувати лодку. Їм не хапає їжі, каб відправитися у дорогу. Але вони так само жадали би трошки м'яса, наверное. Картини холери не подрихтовані. Вельми цікава пісня, так? Ні, пісня нормальна, по типу, вони веселенькі. Слухать я її вже 10-й раз, по типу, задьовую, але якби норм, якщо жити можна. Тільки зовсім без пісні, не як сумно сидиш, просто чекаєш, поки вони це скончать. І це не пропускається. А уявіть собі, ви зараз я короче відключу музику з Ютуба, і там ні холери просто. Це просто тишина, там тільки хвалі чуйно море, і все. Не подобається риб, не подобається. Гульня добра, риб не подобається. Я не ведаю, мегабазерський. Я вчора... Проблема була навіть запустити гульню. Была проблема запустить гульню, риб был, скажем так, и я не мог проверить полностью гульню, и что у нее выразано на тени нормально, потому что, глядите, коли вы профиль створаете, у вас нема захаванняў. Ну, система захавання адсутнічае. Нема кнопки новая гульня, нема... Ну, новая гульня адсутнічае. То бок, як толькі мы пачалі гуляць. І вось эту катсцену ў пачатку мы пропустим. І я яе для вас паўтарыць не змог бы. Вось такая вось абсурдная сітуацыя. І з-за таго, як яно працуе, я не кранаў ні халеры. Вось, гульня поўнасцю не рэсеціцца. Напрыклад, калі мы будзем злым персанажам, і у нас рука змене колер на чырвоны-чырвоны, вы потым ад гэтага чырвонага колера не пазбавіцеся, нават калі выдаліце гульню і ўсе захаванні. Яна кудысьці ў рэестр прапісвае гэта гаўно, і невядома, як ад гэтага пазбаўляцца, таму што літаральна у вас рука чырвоная будзе нават праз 10 гадоў пасля таго, як вы ўстановіце гульню наступны раз. Вось. Захаванні это знікнуць, але гульня быццам бы памятае пра сваю папярэднюю усталёўку. А зараз я на гэтым кампе ўпершыню гэта раблю, і таму тут як бы яшчэ плюс-мінус справядліва. Так, яны там зерня паспыталі. Фермеру, мне што, фермераў не хапае? Падаецца, што так, падаецца, фермераў не хапае. Вы ўвогуле збіраць... Ой, так. О, да не падай ты, блин. Тебе на одно место подкинул. Ты вось конкретно фермерством займаешься. Фермераў патрэбна даволі шмат. Мне падаецца, у мяне не вельмі у людзе. Або не сінія. Ну так, спадзяюся, не будзе. Машым музыка была на асобным дыску. Не, ну гэта рыб. То бок ён даже нават не распаковваўся. Я просто ўзяў яго і атрымаў. Усё. Там даволі проста было з гэтым дыскам. Так, у нас ежы тут усяго 11 тысяч. Давайте возьмем 5 тысяч для тых хлопцаў. Больше мне не спатрэбіцца. Калі не спатрэбіцца больше, яны охранелі, что ли? Я полову запасу своего зерня отдам им.
Ну як свайго. Жихаров. Не улетай, зерня. We're grateful for the grain, Holy One. Вам недостатково? Я просто, коли ви не дадите достатково... О! Complaining, but there's still one more thing remaining, 'cause bread is quite boring if that's all you eat. We need some flavor, so do us all a little Нешта яна favor, лагає, 'cause але we ёсць хаця б. going nowhere till we get some meat. І як ви бачите, там нават по типу, калі ўсё правильно працуе, яны павінны увогуле рабіць, як яно, караоке. Там вось подсвечивается, только просто оно не працуе. Us a favor, find something with a little flavor, 'cause we're going nowhere till we get some meat. Ну, вось, вы хотя бы прыклад пачулі. Тут ёсць коненькі поблізу. Оп. Ну, коника залишите? Thanks for all this meat. We need more meat, though. Я сподіваюся, ви петь не почнете, так? Дякую, Рік. Трохи коніків вам. Thanks for all this meat. А, тут 2 коня. Ну, добре. Thank you, Highness. We won't forget you, you know. У мене в дитинстві одна з гульняў запускалася тільки з диском і CD-ROM, причому абсолютно любым, нават музичним. Титанік, глядите, Титанік поплив. Ось, такое ёсць, там... Will I just Блін. hate goodbyes? Знову я не говорить I починають. just hate good. Новий цуд. До речі, даволі крутий. Не глядячи на те, що у мене пакуль нема своїх Another цудов of those нормальних. cool miracle dispensers. Вось гэта цікавы момант. Я зараз сабе цуд забраў і актываваў яго. Гэта цуд дажджа. Глядзіце, як працуе. Бяром і робім. Людзі больш вераванняў адразу атрымліваюць проста за сам факт таго, што я цуд гэта скарыстаў. Калі гэты цуд рабіць паблізу каля нашай жывёлкі, дзе там наша жывёлка? Ён там увогуле сваімі справамі займаецца, так? Я яго ў вёску пакуль адпраўлю. Ну, ось, знікло. Ну, павадочак таксама. Ось у меня есть новенькі. Я зараз паспрабую паказаць сваёй жывёлцы, што ёсць такая штука, як дождж. Як цуд дажджа. Не гледзячы на тое, што я не магу зараз, не карыстаючыся гэтымі штукамі... Так. Не. Так, чакай, жывёлка не так. Не ўзаемадзейнічай. Ты не бачыш? Я показываю табе. Карацей, у чым прыкол з гульні? Вы можете навучыць сваю жывёлку рабіць цуды. Пры гэтым яшчэ ў самым раннім этапе гульні, калі вы яшчэ як бы нармальна не ўмееце гэтага рабіць. Вы самі яшчэ нармальна гэтага не робіце, а ваша жывёлка ўжо робіць цуды. Гэта круто даволі. Вось, і потым яна бегае такая, дапамагае жыхарам, сама вырошчвае для іх, карацей, эканоміка расце, усё добра. Нешта папуляцыя свінак падскончылася. Это ты ўсё сажаў? Я ведаю, што гэта ты. Трохі галодны, але ты, я так бачу, ты даеш рацыю. Што ты мячик пнуць не можаш? На. Вось. Undertale крыху нагадвае. Там гульня таксама памятае папярэдняе праходжанне, але гэта зроблена наўмысна. Фічер, а не баг, і выдаленыя гульні ўсё ж ратавала. Ну вось. Выдаленне гульні ратавала. Гэта быў такі цуд. Ой, гульня, куды ты мяне тэлепартнула? Увогуле на іншы боку гэтага самага выспы. Гэта быў такі цуд нікнення паршчукоў. Ну, я зразумеў. А колькі у мяне насельніцтва зараз? Так, 78 з 67, дамоў не хапае. Праблема яшчэ ў тым, што я зараз нічога будаваць не магу.
Так, ладно, давайте карцей квест робіть. А то що ми тут довго будемо тоді циркатися. Ти трохи стомився, Олег, твоя проблема, каток. Пошли. Please use the leash to bring your creature to me. Чекаємо, де він там наш. Біжить. І він зараз нам розповіде очмурену історію, коли що. Тут зав'язка сюжету, якби. Ми тут собі вёску просто будували, своїми справами займалися, а тут опиняться... Окажется, що все не так-то просто. Вітаю, воїну. Привел. Глядите, померы, так? I do hope they'll be friends. Капсданом. Ох, хоч відмітивний жест тваром був зараз. Another creature? Is it true? Are you real? I've been alone for eons. I thought I would die without ever seeing another god. Or another creature. I once belonged to Nemesis, the most powerful of gods. But his power kept growing, and soon I wasn't bold enough for him. So I was cast out, banished here, and I've been alone ever since. Until now. Яго калісьці ён быў жывёлай, якая належала богу Немезісу, Немезідзе. І яна, ну, гэтае бастово пакрыху становілася ўсё мацней і мацней. Вось, і ён стаў непатрэбны ўжо, і яго проста выгналі. This being is astonishing, but what a sad tale. In return for your friendship and that of your creature, I will teach you both. You will both learn the ways of the gods. Ён нас будзе When you трэніраваць. are ready for the first lesson, meet me at the village through this pass. Там наперадзе ёсць вёска. Ён сказаў, што калі будзем гатовы, тады няхай удваіх пойдзем туды. Ну, мы за гэта і зробім адразу, мы не будзем затрымлівацца. Ну, каб вы разумелі памеры жывёлак, мы нават і не блізка да яго. Але наша жывёлка будзе, ну, не адзін у адзін такога памеру, а, по-мойму, яна, ну, прыкладна такога ж. Я ўжо не памятаю шчыра. Падаецца, што можа да гіганцкіх такіх памераў дарасці. Праблема ў том, што гульня не вельмі стабільная, і чым далей вы забіраецеся, тым складаней вам гуляць у яе. Ну, в сэнсе таго, што яна проста вываліваецца ў вас. Альбо вы можете сябе засофтлочыць у гэтай гульне таксама, то бок вы не можете прайсці далей. Не такую графіку ты памятаеш, ну, вось она такая была. Ну, дарэчы, наконт графікі я не ўпэўнены до конца, але мне падаецца, што яна такая была. Ось, гэта зараз самая высокая стаіць. Я выставіў максімальную, якую можна толькі. Это ўсё ж таки гульня 2001 года, нагадываю. This is the Aztec village. I will teach you the first secret here. Вёска These ацтекаў people перад do намі. not yet believe in you as a god. Яны ў нас не вераць. To grow in power, you and your creature can Во, impress зараз them сюди будемо until директувати. they believe in you. Може, другую частку пам'ятаю. Другая значна лепей па якасці. Ну, візуальна другая частка значна прыгажэй, але фэнтэзійна, ось фантазія, скажем так, бастава, першая аперажае другую. Другая больш стратэгія, і вось гэта праблема яе. Першая не адчуваецца стратэгіяй, таму што ты як бы рэальна просто у тебе сімулятор бога, то бок, ну, сімулятор, а не стратэгія. Look І at гэта the вялікая village розніца. store. The flag shows that they need food. If you Але так, give другая them выглядае some, прыгажэй. they'll think it's a miracle and will believe in you more. Ось, можна прынесці ім ежы, і яны будуць больш задаволеныя. Яны повераць нас, ну, падзякуюць і будуць больш верыць у нас. Ось, у іх ёсць жаданне, у іх ежы зараз недахоп. Ён даў нам першы цуд. На жаль, у нас такіх не бясконца. And activate them by tapping them with the same button, like this. Зараз я навучанне. Я казаў, навучанне тут доўгае. Але тут і механік шмат, у прынцыпе. Праблема ў тым, што калі ты гэта ўжо ўсё ведаеш, ты жадаеш проста прапусціць.
Things like this really impress the villagers. If your creature is on the rope leash, he'll learn this miracle as you cast it. Now you try. Tap on the miracle and click the action button on the Aztec Village store. Може, уразім їх цудом просючков? Ну, як ми їх з'їдаємо? Зникнення просючков у вашій вёсці. Ну, давай, малюся. Ну, давай жест. Есть. Малювали? You picked up the miracle instead of tapping it. Drop it and try again. Есть. Узяв. Well Давай. done. Now click the action button. Яны побачили мою живёлку і їх гэта уразило. Бачите, такі всплываюць чырвоненькія. Это так само уражвае. Ён даў больш нам цудаў. А наш гэты тыгрык крыху навучыўся новаму заклёну гэтаму. Fed them, but now they believe in you more. I have created more food miracles for you to practice with. At the village center, you can see your symbol. When it reaches the stone hand there, the village will believe in you. Так, навучыўся яшчэ 12%. У выніку я магу яго навучыць гэтаму цуду, ён будзе яго бегаць і рабіць, проста таму што яму падабаецца. Дзе там I need цэнтр? sleep. Wake me when the village believes in you and you are ready to continue your education. Бачыце, там трохі дрыгаецца, яна не павінна так хутка гэта рабіць, але ў прынцыпе яна пакрыху павінна там знаходзіцца, і калі яна дасягне ніза, то яны ў нас будуць верыць, мы станем іх бастовым. Наконт коровак, чакаеш Adorable Adventures? Я не упэўнены, што ведаю, што гэта такое. Ну што, навучыўся больш? 18%, добра. Ну все, яны ў мяне вераць. Але я яшчэ не навучыў сваю жывёлку заклёну. Cool. You have not investigated many silver reward scrolls, leader. Try a few. It'll be worth it. Блін, цуд. У руцэ я ўсё яшчэ. Там яны засталіся, я магу іх яшчэ пакарыстаць? Так, яны яшчэ засталіся. Цудоўна, я гэтым скарыстаюся зараз. Хацелася б навучыць яго, пакуль ёсць магчымасць. Ну, давай, вучыся. Не-не-не, куды ты пабег? Куды бегай? Яму трэба бачыць, што я раблю. Тады ён вучыцца лепей. Во, ён бачыць? Вось, 35%. Але, наколькі памятаю, мне не абавязкова да 100 ісці. Ён можа сам паспрабаваць гэта зрабіць, у яго можа не атрымацца, але ён атрымае сабе... Блін. Ён стаміўся і пайшоў спаць. Калі ежа дзесьці з'яўляецца, значыць, яна дзесьці знікае. З нашага складу, не, гэта ж цуды. Это цуд. Ігнаруй. Ну все, ён спаць пайшоў. Давайте пачакаем, пакуль ён выспіцца. Оп, мне падаецца так, адпачыў. Давай, хоць сюды. О, бачыш, што раблю? Вось рабі так жа. 41%. Па-мойму, ён з пэўнага моманту пачынае сам спрабаваць. Таму што яму проста можа спадабацца ідэя нейкага заклёна. Навошта гэта дрэва ўзяў? Ну і навошта? Прабліваўся. З'еў дрэва, прабліваўся. Ну, нічога. Каточак. Пашоў спаць. Чаму рана, блин. Дзякуй табе вялікі. Ладно, пайшлі пакуль тады паробім іншыя. Вось, нашая зона кантролю, дарэчы, давайте, мы даўно ў храм не заходзілі. Нашая зона кантролю павінна была падвысіцца. І чым больш у нас гэтага самага... О, бачыце, дарэчы, можна пабачыць, дзе ў мяне і мая істотка. Вось, і бачыце, яна дагэтуль была проста колам такім. Вось, але збоку трохі крыху дадалося вось гэты кавалак. Ён будзе яшчэ пашырацца, чым больш вёска будзе веры. Чым больш веры ў вёсцы, тым больш гэтае кола будзе. Такім чынам можна будзе пашыраць сабе і развіваць. Вось. Што у нас за пакой? Гейм-рум. Што там? Гуневы пакой.
А, save game room. Окей. This is the room where you save and load the game. Let's save the game now, boss. Click on a picture to zoom into it, followed by the yellow arrow pointing at the empty frame. Then type in a save game name. A picture of your land will appear. Нове заховання. Давайте просто save 1. To load a game, click on the arrow heading outwards from any frame with a picture. And click on the Це red тільки button поставив маль with the 2 годин. cross on Я it. щиро думав, що я забув, що її треба було руками заховуватися. Мені подавалося, що яна автоматичне заховання робить. І, по-моєму, якраз таки це правда. Там на версії, до речі, яна робить автоматичне заховання. Так, там зверху є яни, і яни у нас з'являються перед нами. Гэтыя от захаванні, яны хутчэй, калі вы жадаеце вярнуцца кудысьці даўно. Опцыі гульні. Ось максимальныя дэталі. Прасунутыя шмат дапамогі. Так. Падказкі. Кіраванне ўвогуле. Вось, дарэчы, што мяне здзіўляе, блин, не то націснуў, ну ладно, там ёсць гэты па тыпу рэжым гэтага, як яно, мультиплеера, вось яно мяне больш за ўсё здзіўляе. Вось, пакой будучыні. Будучыня ўсё яшчэ невядомая. Усё, конец. Это адзінае, што ёсць у гэтым пакоі. Мы не ведаем будучыні. Я, дарэчы, не ведаю до конца гульні. Я так і не праходзіў Black and White. Я не упомню до конца гульні там, што хоць што-небудзь з'яўляецца ці не. Бібліятэка. This is the library. The scrolls розныя contain a whole дапамога. bunch of useful information. Тлумачэнне, як працуе гульня. Але, наколькі памятаю, у мяне была з па тыпу аўтаматычным перакладам, там ні халеры немагчыма было прачытаць, яна была бескарысная. Пячора істоты. Вось гэта цікава. The creature cave. The scrolls display different attributes about your creature. Вось. Я казаў, што стату нельга паглядзець, я забыўся пра гэтую This штуку. shows the miracles a creature can cast. Вось. Wow, have a creaking time. Цуда ежы яно можа 40% ведае. Яно яшчэ не ўмее яго рабіць добра, але можа, у прынцыпе, каставаць, так This разумею. scroll shows what he's learned to do. Так, ваша істота навучылася таму, што ён можа браць ежу з поля. Ваша істота не ведае, як выкарыстоўваць тотэм. Пакажыце яму, як вы рухаеце тотэм, каб ён навучыўся. Ваша істота не ведае, як гэта самае, жыхары карыстаюцца, ну, тут на Village Store, па тыпу складам, хутчэй, вёскі. Пакажыце ім, дайце яму паназіраць, якія людзі, ну, яны імі карыстаюцца. Так, ваша істота навучылася лавіць рыбу. Ваша істота навучылася, як танцаваць. Ось, толькі мы гэта прапусцілі. Розум істота. This scroll shows our creature's state of mind. His likes and dislikes. Я лічу, што моё абаство добрае. Маё абаство за мной амаль не назірае. Неправда? Добра. More general information such as his age and height, bless him. Hey, boys, Сіла 57%, то бок ён можа яшчэ набраць сабе сілы. by clicking on it. Энергії 0. Стомленасць, дегідрацыя. Трэба яму яго гэта трошки больш за ім сачыць, ён не задаволены гэтым. Не даглядаю.
Давай, істота, пойдем. Ну. Єсть. Ходь сюди. Я покажу тобі різні штуки. До речі, з тотемом я ще покуль тут нельзя користатися. Можемо йому нешта по типу яшчэ зрабіць там. Поля ён умее уже карыстацца рэчамі, тут ён умее, ён там доўга яшчэ будзе бегчы, я так разумею. Ён там, о, як ён там далёка. Можа трэба было бы, блин, там можа прасцей было бы яго наадварот навучыць у гэтай вёсцы новай. Давайте у новай вёсцы яго наадварот. Нехай ён паназірае тут, як тут карыстацца чым. Было б добра дадатковыя срэбныя скруткі яшчэ рабіць. Стрым пачаўся 10-й? Так, 10-й. Таймер паказвае па-іншаму. Можа перапына... Ну, прерываўся стрым? Я не заўважыў проста. Не прерываўся. Не, у меня таймер нормально. Это у тебя нешта. Мы, до речі, праз 15 хвилин будем крутить рулеточку. На завтра будем глядеть, во что мы завтра будем играть. Таймер у порядку. Ну, так, мне то же самое показываю. Ну что ты тут? Что с тобой? Что ты здарался? Він типу стомлений був такі? Каточек. Так, він помер. Да що зараз було? Ён з'являється знову на гэтай кропці, але що за халера була? Він такий голодний був? Дня выглядае, нібыта ты пачаў 15 хвілін таму. Не. Гэта, блин, тут навучанне супер доўгае. Тут табе 15 хвілін толькі камеру вучыць рабіць. Вітаю, Вячеславіч. Так, куди ти побіг? Чому ён сюди прибігає кожен раз? Ну, быццам бы тут яго нешта цікавіць, але я не ведаю што. Ладно, давайте гэты скруток уже зробім, раз ён тут. Мне падаецца, зараз будзе цікавы дыялог. Some of my poor children are lost. They'll need rescuing. Шмат A дзяцей тут. stranger has been seen putting the children into trances. He has them imprisoned in a secret place. Тут педофіл за дзецьмі ў вёску прыходзіць і This у печору stranger іх хавае. is to blame. It's got to be him. But if he should die before we find the children, they could be lost forever. Oh, my babies. We must act. Tiny lives are at stake. Tiny lives? Come on, who cares? Anyway, let's move out. You know, I've always wanted to say that. I'm refreshed and ready to start teaching your little creature more. Так. Гэта чел. Вось гэты. Я не памятаю, што патрэбна зрабіць у квесце. We must find the person behind this child-stealing business. Вось ён. Prod me. I don't care. I won't believe in you. Яго не нельга падабраць, так? Але можна ж істоты на яго падабраць, правильно? Взаимодейничай. Просто ён по типу яго ёсць рэзіст, ён у нас не верыць зусім неяк, і карацей мы яго не можам крануць. Ён дзяцей забірае з вёскі. Трэба выратаваць, каб ён выратаваў дзяцей. Ну, по типу отпусціў іх. Get away from me, you big monster! Prod me. I don't care. I won't believe in you. Я не ведаю, што я павінен рабіць. Я не упэўнены, я не памятаю, што канкрэтна патрэбна зрабіць. Істота яго не зловіць. Boss, he's getting on my nerves. He's right, and he won't get away when he's leashed. Трэба яго прывязаць да істоты. Зразумеў. Добра, дадзім яму час выйсці.
Няхай як мага далёка адыдзе. Ён проста калі звязаць яго і істоту павадком, то тады ён збегчы не можа. Prod me. I don't care. I won't believe in you. А чаму не прывязваюцца? I'm having Ось. a panic attack. Ну, і што далей? Ну, прывязалі. Ну, што мне рабіць? You can get away from me, you big Блін, monster. каток, ты чаго зноў помер? Што за халера? Так, давайте застанам яго паглядзім, нешта не ў парадку. Tie him up, boss. He's getting on my nerves. He's right, and he won't. Ён get супер away голодны, with his а lips to ё-моё. our creature. А чаму ты сабе ежу не здабываў увесь гэты час, каток? На табе рыбку. Толькі гуляешься і ўсё, ты калі есці будзеш? Што ты за каток такі, які не пастаянна голодны? Малайчына, пагладзіць яго. Прышчэпкі зрабіў? Да ну, гэтым самым, у антычнасці, якія прышчэпкі. Але б яшчэ ў антычнасці, мне падаецца, яшчэ раней. Так, ну што, зноў. Бяром. Ён стомлены наш, але, я думаю, нармальна атрымаецца. Prod, get help. I'm having a panic attack. Ну што, бяжыш? Во, зараз наш каток робіць штосьці. Цудоўна. Зловілі. You got me. Let me live. Don't eat me. If you spare me and take me to my cave, I'll release the children. I only wanted a family, but the village women said I was too ugly. Oh, boo-hoo! Let's turn him into a creature snack. But if we take him to the cave, we'll save the little ones. Пайшлі. Дарэчы, проста магло бы не пашанцаваць, і каток мог бы проста яго з'есці. Літаральна прямо у кат-сцэне, я памятаю, у меня такое было не раз. Thanks таки- for letting me go. I've released the children. From Добро, now on, выпускай I'll be детей. a proper normal villager, spreading belief of you and trying to forget how bad I've been. Новый цуд. Nice. Another of those cool miracle dispensers. Маленькія людзі, ты метабаство. Там гіганцкі каток, гэта карацей ён сюжэтны. Ён расказвае нам, у нас ёсць наш каточак. Вось гэты. Не ведаю, што ён там за дзецьмі назірае. О, дарэчы, блин, пакуль мы блізка. Каток куды? Оп. Лячэнне. Трохі пабачыў, як гэта працуе, можа навучыцца з часам. Вось. Той гіганцкі, гэта закінутая жывёла гэтым самым богам Немезісам. Вось, і ён жадае нас навучыць быць богам, скажем так. Вось, ён наш туторыял, калі глобальна так казаць. Вось, але таксама з яго будзе развівацца гісторыя далей. Нам рэкамендуюць зараз срэбныя скруткі зрабіць. О, дарэчы, каменчыкі, бачыце? Вось. Нам лепей зрабіць зараз срэбныя скруткі, таму што я ведаю, што калі мы зможам перамагчы гэтага чэла, то у нас гісторыя пойдзе далей і нас можа залучыць ад падзей. Вось. Я не жадаю зараз гэтага рабіць. Давайте дадатковыя квесцікі паробім. Hi, man. Neat stone circle, huh? It's a bummer that some are missing. Sounds like we can help there. What? Help this deluded sack of burnt-out neurons? The stones have to play a scale. That's what we need. Tap a stone to hear its note. Так, тут не хапае камянёў і не хапае 5. Тут поблизу есть один.
Ну, давай, залечися. Ладно, пакуль папрыносім камяні яшчэ. Вось яшчэ камень. А чому такі гуки він дає? Неправильно, что ли? Яшчэ і правильные и неправильные камяні ёсць? Я такого не памятаю. Давайте-ка у нашу вёску зараз. Вось тут. Мы там яшчэ 2 собрали. Во, подойдем. Ёсть. По-моему, так, это мы забрали. Там на версии яшчэ на горы были 2 музея. Ёсть. Где там? Ось он. Ты сюда идешь? Так, ёсць, добра. Шукаем яшчэ, мне не хапае літаральна аднаго камяня. А вось он. Ёсть, у нас усё есть усе камяні. Есть. Wow, now this is a good vibe. Amazing. Something is happening. The stones are singing together again. Новий заклен дадуть. Добре було б нашу істоту навчити розному. Розним закльоном. Ось той закльон лячення добрий, вельми моцний може бути. І нам самим буде доступ до їх доволі не хутко, як я пам'ятаю. Тут? Що нам дасть? О, є же якраз таки. Треба навчити нашу живелку розним закльоном. Так, істотка, хоч один. На Dismantle відправляється 1000. Дякую велике. Зараз будемо крутити рулетку, я тільки живілці покажу закльони ще раз. Идем со мною, идем со мною. Я показать тебе ожидаю. Я сподіваюся, я відказав на твоє питання у Іно на конт котов. На Broken Age відправляється D500. Є там код. Хоч сюди. Я покажу тобі, як тут робити. У ідеалі, ось, коли навчим, ён буде доволі самостойним, і у нас буде на наступну мапу, спойлер, буде значно більше впливу. Ти навчився чому-небудь? Я що я не бачу. Так. Мне что, мне подается, он такие, ну нормально. И все, и забил на меня. Мы можем попроносить этих цудов туды. Користаться ими. Ты куда пошел?
Дажджу, мне падаецца, тут ён не бачыў. Ён так і не пабачыў яго. Трэба паказаць яму. Давай. О, блин, ён стаміўся вельмі. Давай, паспрабуй з поля паесці. Куды ты ідзеш? Идем с поля возьми ежи. Не ждаешь? Давай свинку, прощучка возьми тогда. Научись самостойно здобывать себе ежу. И он тому и помирает. И за собой не сочить. Давай, погладим его. Ён яшчэ вельмі стомлены. Ён можа зараз адваліцца просто таму, што ён стаміўся. Ён не баство. Істоты не з'яўляюцца багамі. Істота гэта падручныя багоў. Давай, ідзі адпачывай. Оп, і сам з'еў яшчэ адну. Ну, малайчынка. Мінус парсючок. Ты трэцяга з'еш? Ё-моё, ладно. Можа, адпачнеш, каток? Дык вось, яны, ну, тыпу тытанаў. То бок, ну, не зусім тытанаў, але глобальна так, яны просто належаць багам. І богі могуць пазбаўляцца сваіх жывёл, а могуць сабе новых завадзіць. Гэта, тыпу, просто пітомцы багоў. Ну, вось, мы ёсць басто, якім мы з'яўляемся і кіруем. Вось. І атрымліваецца... Так, і той, ён выключна, скажем так, ён нам не належыць аніяк. То бок, ён просто сам па сабе... Да ёпрасатэ, бачце, каток прыйшоў, просто помер. Ты чаму не адпачываеш-то? Прыдуркаваты. Дурны кот. Не жадае адпачываць, вось літаральна, у яго 95% стомленасці, ён не жадае спаць. Вось зараз ён адпачывае. Адпачываць гэта добра, каток. Я могу ему погладить по типу, малайчина, ты отпочиваешь? Я тебе погладжу за это. Ты малайчинка. Малайчинка, ты правильно спал. Спать это добро. Запомни. Спать это добро. Мне падавалася, што ў другой частцы чалавечкі ашнавалі жывёлку. Не, так глядзі, гэта наш, скажем так, проксі, які можа таксама уплываць на, ну, то бок, у цябе яны бачаць гіганцкую істоту, якая штосьці робіць, цуды, і яшчэ рука лётая, якая цуды стварае. Яны як бы пакланяюцца жывёлцы, таму што жывёлка як бы твой аватар, скажем так, які прадстаўляе цябе. Вось. А, вось твой мячык. А чаго ты його так далеко запінаў? Яно басство? Не, яно не басство. І калі яны пакланяюцца каточку, то яны пакланяюцца табе. Табе, не каточку. Гэта як жрец твой, скажем так. Не, з перспектывы чалавечкаў, глядзі, у першай частцы яны ў першую чаргу людзі пачынаюць пакланяцца табе, а толькі потым ты атрымліваеш жывёлку. Яны з табой размаўляюць і табе пакланяюцца. Яны не пакланяюцца жывёлцы. Яно не для іх не басство. Басство гэта ты. Як бы усё так працуе. Вось. І той кот у гэтым самым, ён зараз жывёлка без бога, вось і ўсё. Падаецца, жыхароў занадта шмат нават стала ўжо. 108 з 67 ім жыць няма дзе. Мне цікавіць, усё прыбягае сюды і нешта назірае па тыпу. І ўбягае. Ось яшчэ, цуд лячэння. Оп, каменьчык. Што ты з ім рабіць будзеш? Ты з'еў камень? Ну, малайчына. Чаму табе дрэнна стала? Я не могу зразумець. О, малайчына, адпачні я хоць. Самастойна.
Ну, другой части, по-моему, живелка даецца адразу. І там як бы скіпаецца ўвесь працэс твайго становлення Бога. Вось і ўсё. Таму і атрымліваецца, што можна па-іншаму трохі ўспрымаць. Але не, першая частка вельмі паслядоўная ў гэтым сэнсе. Яна умалёўвае пэўны толькі малюнак гэтага ўсяго. Ты пакакаў на поле? І з'еў какахи свае. Я не здзіўлен, што табе дрэнна. Так, яшчэ трошки навучылі. Давайте яму зноў прынясем водны спел гэта. Я жадаю яго ў вадзе навучыць спелу. Ён даволі моцна ўплывае на людзей. Глядзі, што раблю. Вось, людзям падабаецца. І ты рабі такое. О, хоць паеў нармальнай ежы. У ідэале яшчэ... Просто я баюся, што мы пойдзем у частку гульні, дзе нам потым без гэтых заклёнаў будзе складана. Я вось за гэта перажываю. У ідэале навучыць хаця бы аднаму заклёну якому-небудзь. Просто он до конца не навучаны. Ён какае пад дзіцячы садочак. Я зразумеў, чаго ён сюды прыходзіць. Гэта яго улюбёнае месца. Окей. Глядзі, вода гэта добра. Вода гэта добра. 16% навучыўся. Что я яшчэ магу? Ежа. Во, пошли. Я покажу, куды яшчэ ежу можна выкидывать. Ну, в сэнсе выкидывать, куды цуд рабіць. Идем. Глядзі, каток. 47%. Поднавучыліся. Зараз мы яго будем просто по чарзе гэтых спелаў накладывать. Павінен навучыцца, так? Не, нешта прагрэсу зараз не было, не палічыла. Так. Гэта далёка. Глядзі, ежа. Чаму ты праігнараваў за гэта зараз? Я тут такі цуд зрабіў. Вучым яго самым простым пакуль заклёнам. Яны, на жаль, не баявыя, было б добра баявыя заклёны яшчэ нейкі навучыць. Увогуле праігнараваў зараз мяне з вадою маёй. Ты можаш паназіраць за вадою, а? Каток. Куды ты бяжыш? Яго справа нейкія свае. Пачухаць пасля спела? У ідэале, каб ён сам зрабіў спел, паспрабаваў, і мы яго за гэта пагладзілі, каб ён часцей гэта рабіў. Блядь. Ён зараз зрабіў гэта самае, ён з'еў жыхара. По-мойму. Блин, ладно, я не буду нічога рабіць. Няхай... Блин, я пагладзію яго па тыпу гульня, прычыл, што я пагладзію яго. Добра кушаць людзей. Чмурэць. Зараз зноў ён пабег па сваіх справах, ён будзе ігнараваць мяне поўнасцю. Бачце, ад яго людзі разбегаюцца. Так, давайте паб'ем яго. Ты дрэнна зрабіў? Ты дрэнна зрабіў. Усё. Не рабі так больш. Рабі вось гэта.
Крикнув какахи свої, які він там на полі. А, ні, почекайте, це він з поля поїв. Малайчина, малайчина. Правильно зробив. З поля їсть і добре. Людей їсть нельзя. Научився здобувати їжу. Ну, не зовсім так, як я ожидав. І коли ти виростеш уже? Малий. Бачиш? Лячэнне гэта добра. Дождь. Гэта добра. 55%. Блин, мне вось цікаво, мне патрэбна дабіць яго до 100 абавязкова, потому что я вось... Мне падаецца, ён нармальная дае рады, калі нават не поўны, карацей, ёсць. Ён пачынае ўжо іх рабіць. Ён можа нават на нізкім досведзе пачаць іх рабіць. Куды ты там пабег? Ну, ён кудысьці бяжыць. І ні халеры ён не навучыўся, ён зараз праігнараваў гэты цуд. Так, давай зараз апошні на поле. Ён усё яшчэ не ведае, як склад працуе. Ён АДХДшник, блін, я збіраю ўсё. Зрабіць суд перад ім, дык ён ігнаруе яго большую частку часу. Ён зараз дождь, о, вось, зрабіў. І зараз ён з'еў жыхара, так? А чаму Рэна? Мне пагладзіць яго? Пакуль я рабіў цуд, я навучыўся рабіць цуд, але ў гэты момант ён такі, а чаму Рэна, з'ем яго? Вось у гэтым праблема, я не магу яму, ну, як бы, незразумела за што. Як бы, што ён палічыць тады? Я ж не ведаю. Вось гэты цуд я зрабіў, малайчынка. Цуд рабіць хорошо. Блядь, гульня! Я павольна вожу, гульня, бляха. Да срань! Я зламаў гэты п'едестал тым, што біў яго, але я не біў яго, як вы бачылі. Я просто павольненька вёў, і ён такі, не, я буду збіваць яго. Гульня. Охуенно просто. Минус пьедестал. Я не упомню, что яны вяртаюцца, яны унікальныя, по-моему. Я не могу зараз вырахнуцца міліметр больш, таму што ён палічыць, што я яго б'ю. Ну, вось недахопы кіравання. Ёпрсэте. А, яны могуць адрамантаваць іх. Дзякуй Богу, блин. Яны могуць іх вярнуць да нармальнага стану. Бачыш, ён прыбег. Што такое сёння? Я літаральна міліметр там рабіў, і ён яго збіваў. І я зараз не упэўнены, што ён вывучыў з гэтага. Чаму ён там навучыўся? Ён пайшоў адпачываць увогуле. Ну что, каток, ты готовы учиться? Не туды, до мяне. Он пошел спать опять. За такого выхавання каток глузды не страціць, заодно і тое ж я спачатку б'юць, потым гладзіць. Дык вось абсурднасць як бы сітуацыя, так? І гульня можа залічыць вельмі па-рознаму. Давай, каток. Тут, сюды, у гэты бок. У гэты бок. 70% ўжо навучаны. І ён пайшоў нешта рабіць. Ён, мне падаецца, узяў ежу з поля і нясе на склад. Напрыклад. Малайчына. Я не ведаю, што я зараз падтрымліваю. Людзі ім задаволены зараз.
Де ти? Полами бігає. Яны жадаюць, каб я злітаваўся над імі. Жыхары. Як вы разумееце, я тыран, блин. Ось такая нахрен праблема у мяне зараз. Каток, що ти там колы наворочваєш? Давайте, пакуль ён наворочвае колы. Ну. Каток, спыніся на момант. На момант спыні... Та ё-моё. Ні халеры не навучыўся ён зараз. Я не ведаю, ён зараз просто бегае па колу. Ось. Калі добра выхаваць жывёлку, то яна, па сутнасці, робіць больш, чым вы можете паспець. Але калі ўсё не так добра, то... О, дарэчы, пакуль яны там будуюць. Да бляха! Таксама, вось, я зараз просто паставіў яе, а гульня залічыла, што я яе кінуў. Просто недахопы кіравання. І ўжо яны ўсё больш жадаюць, каб я злітаваўся над імі. Ну то ж я, блин, спецыяльна гэта ўсё раблю, правильно? Я памятаю, што такая херня заўсёды была, так што гэта не тыпу зараз нейкая праблема з гульню. Не, яна такая заўсёды была. Добра, давайте, карацей, паспрабуем яго за... А, блин, я галасаванне ўсё хацеў запусціць. Давайте галасаванне. Так, каток. У нас зараз мы будем круціць кола. А круціць кола мы будем на гульні, які ёсць у нас у спісе. Ёсць. Выкидываем тое, што у нас з'яўляецца каапамі. Каапы нам не патрэбны. Мінус анекдот. Нешта яшчэ было. Там у канцы быў, по-мойму, вось каап-мод. Падаецца ўсё. Ну, падаецца ўсё так. Можа, я нешта прапусціў. Ну, добра. Калі нам вот выпадзе, мы просто пераролім. Тусуем. І паехалі. Нам выпала Парадигм. Віншую гульню, наколькі памятаю, яе прасоўваў Nine Ravens, калі я не памыляюся, зараз яшчэ глянем. Парадигм. Давайте на яе... Нешта у мяне. Ну, будем тупіць далей. Так. Парадигм. Колькі на ёй было? На ёй было 35 тысяч. Добра. І 12, можна сказати, 26, нехай яна буде. Ёсць. Парадигм у нас, я наколькі памятаю, гэта у нас... Давайте ambient гэта адключым. Парадигм трейлер. Вось гэта яно, по-моему. Darmowa dostawa. Ну, wiadomo, że reklamę jeszcze poglądam. Oryginalna rozrywka. Masz to w Amazon Prime za 49 zł rocznie. Gdzie twoje wsparcie? Nie mam. See that beautiful specimen there? That's me, an alien. Paradigm. I came here on my spaceship. Это яно? Дайте-ка я просто перепроверить. Огурки. Ладно, давайте, Millions of заглянем. light years away, on a mission to teach humans to love and respect each other and to fulfill their alien love-making fantasies with the help of my soft Да friend. ё-моё.
That's a lie. I'm just your regular run-of-the-mill guy with hideous deformations and anxiety issues who uses fantasy to escape the harsh realities of life. Although, it isn't all that bad. I've got my friend, Doug the Beatboxing Eggplant, John 3000, and I get to meet all sorts of wonderful people who don't profusely vomit when they see my face. Not to mention all the beautiful places I get to visit, which are yet to be ravaged by the horrors of nuclear fallout and flesh-eating bacteria. Nito, the great thing about going on adventures is that it stops me overthinking things. It's way cheaper than the therapy I need and can't afford. I even almost became a glam metal cult leader. Really, the biggest downside of my life right now is an evil genetics corporation trying to capture me. Not a huge fan of being brutally murdered. Welcome to Paradigms at Vin. Hey! You know you're banned from here! Hey, this is a misunderstanding. It's just, come on, man. Let's be civil about this. Jesus Christ, man! Why did you do that? I'm trying to record some audio for my trailer. Окей. Окей. Это нечто вельмі специфічнае. Ну-ка, давайте-ка устами яшчэ паглядзім. Парадигм. Яна, так? Это яна і павінна быць. Окей. Добра, добра. Якаб Янерка, стваральнік гульні. Добра, дадаем. Мы гэта паглядзім заўтра. А сёння і ўсё яшчэ працягваем глядзець Black and White. Аліксу 2,5D, ну, нешта прыблізнае. Вітаю, Фрончик. Як працуе яго адукацыя? Я думаю, што адукацыя працуе ў жывёлкі ў Black and White даволі проста. То бок, дзеянне падтрымліваецца, ты атрымліваеш пункты ў плюс гэтага дзеяння. Дзеянне, ну, па тыпу, і можаш атрымліваць негатыўныя пункты на гэтае дзеянне, і проста потым кідаецца кубік, ну, скажем так, проста рандомная лічба паміж дзеяннямі, што ён будзе зараз рабіць, і проста куды ён, ну... Таму ён больш надрэціраваны, калі ты яго заўсёды на добрую справу вучыў, то ён будзе больш добрых спраў рабіць, дрэнных будзе рабіць менш. Дарэчы, блин, з-за таго, што музыкі няма, давайте вернем назад. Не падабаецца мне гэты ріп, увогуле, без музыкі. Ну што ты будзеш рабіць, каток? Зноў ён нешта да дзяцей ідзе. Ну, зноў стараць будзеш пад дзіцячы дом. Задумаўся. Это ўжо новенькае нешта новы маршрут. Потупаў. Вось, дарэчы, калі ён заходзіць на гэтую тэрыторыю, ён становіцца свайго арыгінальнага памеру. Неважна, наколькі здаравенны ён будзе. Давайте яму падтрымаем, што ён зараз робіць. Спрабуем не пабіць яго ў гэты момант. Вось. Калі ён заходзіць на гэтую тэрыторыю, вось на гэту, ну, каля храма, то ён заўсёды становіцца арыгінальнага маленькага памеру. Калі ён нават будзе здаравенным, ён усё роўно будзе змяншацца, каб сюды змяшчацца, ну, карцей, каб адпаведнага памеру быць. Ось, каб яму тут зручна было. Падазіраем за ім. Робіць дзеянне, ставіць таймер, падчас якога чакае рэакцыя, зноў робіць дзеянне. Не зусім разумею, што ты зараз маеш на ўвазе. Ну, напрыклад, ён робіць дзеянне, так, і потым ставіцца таймер, напрыклад, на бліжэйшыя там 20-30 секунд пасля гэтага дзеяння, альбо проста запамінаецца апошняе дзеянне, якое ён зрабіў. І калі мы яго гладзім альбо гэта самае, ну, б'ем, то яму проста дадаецца пунктаў на гэтае дзеянне канкрэтнае. Ось, і калі ў нас размежавана, як бы, ўсё становіцца штосьці на больш пазітыўных пунктах, штосьці на больш негатыўных, яны, я думаю, нават не негатыўная, а проста меншая колькасць пунктаў. Ось, атрымліваецца прыкладна так же самае, як і моя рулетка.
То бок у нас ёсць рулетка з вагай, чым больш гэтых самых пунктаў верагоднасці, тым больш верагодна, што ён гэта зробіць. І я думаю, яшчэ каб не паўтараўся, то бок не было такога, што ён толькі што з'еў чалавека, ты яго пабіў, і ён адразу яго пайшоў есці новага. Я думаю, яшчэ ёсць тайм-аут, з якім ён праз які час ён яшчэ раз паспрабуе гэтае дзеянне. То бок, ну, некаторыя проста блочацца на пэўны час. Пасля таго, як ты пабіў яго, пасля гэтага дзеяння. Ну, вось. А пра яго наогул трэба клапаціцца, ці можна кінуць і хай самі бадзяецца? Можна кінуць. Просто ён настолькі моцны для развіцця потым, то бок, ну, ён зараз ён не вельмі важны. Вось. Ён як бы просто тусіць, мы яго, скажем так, чым больш ты ў яго часу ўкладваеш, тым больш табе гэта акупаецца пазней у гульне. Пазней у гульне ў пэўны момант, ну, нават на наступнай выспе ты ўжо не можаш даць рады без моцнай жывёлкі. Жывёлка насамрэч зараз ужо ні аб чым. Хоць і ні аб чым, але давайте паспрабуем ім, колькі, як у яго стан увогуле. Ён галодны, ён стомлены. Давайте яму ежу дадзім. Ну, скидывайся. Ежу зараз дадзім яму. Цудам створам спецыяльна, каб яшчэ раз навучыць. Ён, дарэчы, паспіць зараз. Я просто жадаю яго на залаты скрутак зараз прывесці. Ужо падняўся? Хуткі ты. Увага, каток. Не, ён полностью зараз ігнаруе. Ну, хоць паеш. Малайчына, паводзіць яго. Ты паеў, малайчынка. Адвядзем, карацей, да гэтага самага, да вялікай істоты. Яна павінна навучыць нас, ну, там, наколькі памятаю, уже ў гэты момант ён навучыць нас змагацца. Вось, за істотку, таму што будуць бойкі паміж жывёламі. Просто справа ў тым, што мы настолькі слабей за яго, што нам яшчэ вучыцца і вучыцца гэтаму. Я думаю, нас паб'е ў першы раз. Дайте момент. А што правая кнопка робіць? У сэнсе? Якая правая кнопка мышы? Якая фокус крыча? Ну, по тыпу, даць яму трошкі, каб ён сканцэнтраваўся на чымсьці. То бок я магу клікнуць на зямлю, тады ён пабяжыць на гэтае месца на зямлі. Я магу клікнуць па аб'екту, ён паспрабуе паўзаемадзейнічаць з гэтым аб'ектам. Вось. Таксама я магу два разы клікнуць. Блін, вось зараз ён зняў, блін. Гэтым патрэбна? Или не патрэбна? Кіраванне трохі... Нават праблема не ў кіраванні, а ў тым, што яно недапіленае, яно не адшліфаванае. Я зараз скінуў сабе гэты самы павадок, нават калі не жадаў гэтага рабіць. Калі я пажадаю, я якой хрен скіну. Ну і зараз трымалася. Bring that creature to the big guy. I smell combat. Зараз будзе навучанне бойкі. I was Nemesis creature. He often sent me into battle. I foresee the same for you. First, I will become your size to make things easier. Ну, ён зменшыць сябе, то бок ён не будзе такого ж памеру. Don't worry, in time these will heal. Ён, бачыце, ён сам сябе зменшыў, каб мы на раўных змагаліся. Але мы ўсё роўно маленькі капзда. Я памятаю, што я сваю істоту адпраўляў сюды значна пазней, але мы зараз спрабуем трохі контент паглядзець. Every time there is a fight, you should know that your creature will fight without help from you. Ось, арена з'явілася і зараз пачынаецца бойка. Firstly, let's learn to attack.
Click on a part of my body using the action button to strike them. Глядзіце, якая справа. Я магу націскаць на яго часткі цела і указваць, куды атакаваць. І мы такім чынам можам нават комбо рабіць. Queue up multiple attacks as well. Try queuing up several attacks on me now. That's right. Now you must learn to block attacks. Click the action button on your creature to make him block. Блокуємося. Ну, будеш бить? That's it. A good block there. Бить он не You'll збирається. stop blocking if you do another command. Let us concentrate on dodging. Click the action button anywhere on the ground to move the creature there. That's it. You have learned well. Let's try some friendly combat to test these skills. Oh, that must have hurt. Але ён такую быццам бы сябе. Зараз кіраванне злам... Оно ламаецца, капец, гэтае кіраванне. Давай, такой. Час ад часу яно залічвае, быццам бы я клікаю, калі я клікаю на сваю жывёлу. Ён залічвае, быццам бы я атакаваць спрабую. І праводзіць камбінацыю, не? Ау. Ау. Well struck. Я нават заблокаваць зараз не магу націснуць, таму што ён хаваецца, камера ламаецца трохі. Вельмі зручна. Што там за цуд такі? Што пачалося? Well struck. Well struck. Трымаецца, не трымаецца? Гульня тады яшчэ вельмі тармазіла. І ўся гэтая бойка, яна была амаль... Ну, яна была вельмі ў слоўмо. Мы перамаглі. That was an important lesson, friend. Чаму ты заўсёды лічыў, што Lionhead французская фірма? Таму што Мулінье гучыць як французскае прозвішча, не? You show great potential, but work on your technique. Лячэнне моцна ён наклаў на нас зараз. Зараз я нам секретик распавядзе. But come only when you are ready. What I will tell you is forbidden knowledge, dangerous even to gods. Веды, якія небяспечны нават для Why багоў. don't you try out what you've learned while I sleep? Было б неблаго нам, канешне, цудам навучыцца рабіць, але я не памятаю, яны навучаць нас толькі пасля ўжо гэтага, ці не? Ладно, ён пойдзе адпачыць. Якая нам розніца, правильно? Каток, дарэчы, ты у нас як? В якім стане? Ну, галодны трохі. Няхай дойдзе да храма, а там паглядзім. Покроковая. Ну так, яна была настолькі павольная. Там было часу стратэгічна прыняць рашэнні, ну, яго хапала. Зараз яно трошки больш хуткае, але як я бачу, яно у слоўмо ўсё роўна, яно так задумывалася. Таму, ў прынцыпе, ўсё ў парадку. Дзяцей вам патрэбна? Не падавалася ў вас? Перабор людзей. 100 людзей на 67 дом... Ну, типу, на дамоў, які ўмяшчаюць 67 на вёску. Я не ведаю, што яны ад нас жадаюць. Так, яшчэ якія-небудзь крутачкі мы бачым срэбраныя, якія мы можам зрабіць?
О, серебряний скруток. As I see it, there ain't no need for me to bow before you, son. I ain't seen diddly from you, which impresses me one itty bit. Gods have huge creatures. That's what my mama always told me. And until I see a big enough one, you don't mean nothing to me. Я побачив достатково велику істоту. Oh, don't leave him as a lost soul. Show him your creature. Oh, let him die alone. It's what he wants. The hick. You don't have to justify yourself to him. Oh, come on. You got better things to destroy. Істотка? Ти де там? Ти угліяк. Голодна. Давайте дадим. Нехай він пойде ось сюди. Поглядім, як він зробить з гэтым. Типу, зможе ён за склада з'їсти. Було б добре, конечно. Він просто складом ще користався. А, тут плануєш застатися, так? Просто глядіть на нього. Ладно. Давай покажем тобі цуд. Ходь сюди. Куди ти пішов? Все, ходь сюди. Кажу тобі. Ну, він ігнорує мої цуди просто такі. Ну, нормально, цуд і добре. Збираєшся робити сам цуди, ні? Не сьогодні. Я бачу, не сьогодні. На. Кушай. Калі паеш, пойдем до того чела, який у нас не вірить, йому потрібно побачити достатково крутую живелку. Ти куди понес гэта? І він вирішив, що нахрен гэта пойде поспіть. Ладно. Почекаємо. Тримай ежу. Собираешься это есть? Давай. Ты долго будешь думать? Это твоя ежа. На сегодня. Больше ничего не будет. Не дам я тебе свинок, у нас поросючки так не плодятся. Ну что, нормально? Це дерево зараз. А, я зрозумів. Добре. Добре, тобі побавить час, а ми зараз його покличемо сюди. Давай, хоч сюди, покажися. Этому чоловіку, який у нас не вірить. Ви що цікаво? Ён, по-моєму, коли у нас живелка недостатково велика, ён буде насміхатися над нею. І просто такі... Ні, ён недостатково велизарний. Насмехаться? Ну так, смеяться будет, кпить, короче, просто. По типу, что за херня, это несправдная живелка великая. Я не памятаю, что потрібно зробити, каб його переконати. Може бути, примусить живелку підняти його, або нечто таке. З'їсти можна так, це завжди опція. Ha! Not the largest beast in the land, is he? This hermit still needs to be impressed by your creature. Що, коли ти його подимеш? Ніяк він не реагує. Пофіг йому.
Ну, я не могу вырастить просто так свою живёлку, и она просто так не расте з нічого. Давай, иди сюда, а я покуль достану тебе еще один суд. Давай. Блин, суд... О, гульня. Я просто так поводил влево-вправо. Ось, літерально, часу буває, так ти такі вельми жадаєш. Ось, би ти ось так зробив. І він уже прибрав. Я знищив суд, який я жадав. Ех, гульня, ладно. Давайте, короче, хер з їм. Пофіг на усьо. Ми берем, і зараз я... До того, що часу у нас не той капшмат. Ти там еще... Ти що? Можем протягнути? Послухаємо його історію про секрет, який небезпечно для богов. Там довго яшчэ тупаць будзе. І гэта скончыць першы... Калі я памятаю правільна, пасля таго, як ён распавядзе гэты сакрэт, мы пакідаем гэты востраў, гэтую выспу. І пасля гэтага мы павінны ўжо... А што тут ежа робіць? Пачакайце-ка, гэтую ежу, магчыма, мой каток стварыў. Магчыма, я навучыўся ўжо цуду. Ён ужо ўмее. Таму што тут з нехалеры проста ежа ляжыць. Дык вось, наколькі памятаю, пасля гэтага першая выспа будзе скончвацца, і мы зможам паглядзець, скажем так, усё яшчэ не ўсе механікі ў гульне паказаны. Вось, там яшчэ хапае чаму навучыцца, і, у прынцыпе, чым лепей вы правядзеце туторыял і пабавіце час на ім, ужо тут можна па тыпу шмат чаго зрабіць. Вось, вы можете навучыцца вучыць сваю жывёлу, яна вырасце. Вось, а можна як мага хутчэй адправіцца на наступную выспу, і там будзе складана, пакуль вы мацней не станеце, ну то бок разам з жывёлкай. Глядзім вельмі жудасную тайну. Come, little one, the most important lesson of all awaits. It's the key to this world. It's the very secret of godliness. And it's the way you'll triumph. Follow me to the mountain. I will tell you everything there. Добра, ідзем за ім. Мы накруцілі парадигм. Гэта па тыпу Хайлікс адвенчура. Па тыпу падобна на Хайлікс, толькі візуальны стыль трохі папрасцей, скажем так. Каго забіў? Дзе? Каго я забіў? Бачце, я зрабіў дрэнны ўчынак і нават не заўважыў калі. Зараз будзе сакрэт. Рыхтуйцеся, чат. Creature, speak no more. Nemesis, my old master has returned. Quickly, come close, my friend, and listen well. Silence, traitor! You must not pass on the secret of the creeds. Nemesis, he is so determined to be the only god. He wants to destroy all other gods and their creatures. He wants ultimate power. Silence! You will die for this. Find the 3 parts of the creed which are aligned. This is the only defense against Nemesis. Now run! Get away from here! Leave. You can't help me. Seek an ally to help you find the creeds.
Now run! Get away from Ён here! патрабуе, каб мы знайшлі кріды, каб супрацьстаяць Немезіс. Ну, Немезіде. Ты такі глядзіш, як ту гіганцкую ж істоту валіць просто танк. Яго же былы бог, які зараз па нашу задніцу прыйдзе. Бяжым назад. Навошта было яго клікаць? Не, так я на яго не клікаў. Ён сам прыйшоў. Бачыце, што робіцца? Бачыце, што робіцца? Your village has been trashed by Nemesis Storm. The entire place is getting wrecked. Yes, we must see if there's anything we can do for them. It does look like they need help. Яны спрабуюць тушыць і адбудоўваць будынкі, якія атакуюцца маланкамі. Блин, жыхароў шмат тут забіла ўжо. А што я магу зрабіць? Лячэнне накласці. У лепшым выпадку. Яго адбудаваць ўжо там 2000 дрэў толькі патрэбна. Ён без конца яго маланкай б'е сюды. Дамы фігачаць, усё. Людзей забіваю. Што магу зрабіць, блин? This is hopeless. Wait, what's this golden light? Камера. What's this? Some trick? Some new miracle? It looks like a portal of some kind. It looks like a trap to me. Look! It's sucking stuff in! Try throwing something into it. I bet you anything it'll come out wherever this vortex leads to. Так, пакуль нам не знішае, давайте попробуем туди нешта закинуть. Оп. Полетела у портал. Oh, there's a whole new world through there. That's it. I'm going through for a look. He's braver than I thought. He's gone through. The villager was right. There's a new land through there. And we should send plenty of food, wood, and followers into the І зараз усе, що у нас є, усі манатки. I say we throw things through and then go through it ourselves. Our creature will follow. Try clicking the action button on the scroll. What the hell? Do we want to live forever? Well, actually... Так, добра, патрэбна закідаць туды як мага больш усяго. Таму што гэта ўсё, што мы перанясем, яно будзе скарыстана потым на іншым баку. Калі ежы і дрэва будзе недастаткова, ну, з чым перайдзем, з тым перайдзем у выніку. Я скажу вам, лепей там больш, чым менш. Таму што выспа другая можа быць складанай раптоўна, калі вы недастаткова закінеце. І гуня вам не кажа па тыпу збяры вось столькі-то там тысячу дрэва там і 1000 ежы. Не, яна такая па тыпу закидывай всё, што цябе ёсць.
Тебе може не пощастить, а насамрэч у тебя будзе вельмі мала. А мячик, по-моему, перанесецца, але мы яго таксама закінем. Жыхары зараз паміраюць просто ад маланак, якія фігачаць па тэрыторыі. Так, ёсць. Атрымалася? Яно залічыла, добра. Паляцела. Дрэва таксама забіраем. Дрэва зусім мала. Можа быць, яшчэ проста дрэва адправіць, як ёсць. Вось, дрэвы паляцелі ў партал. З гэтага моманту наша істота будзе больш галоднай, таму што яна ні халер не ела. Ну, малайчына. А я зараз трошкі заняты. У нас толькі, чуеце шэпт гэты смерць? Гэта калі жыхар памірае. Так, жыхары, хоць якія. Мне патрэбна як мага больш жыхароў. Бо там можна запароць, наколькі памятаю, там не будзе нават... Ёсць магчымасць, ты адправіш па тыпу мала іх, і яны проста, ну, неудала што-небудзь у тебя пачалося, і людзі проста памруць, напрыклад. На самым пачатку. І канец. І да свідос. У выніку ты як бы адправішся без нічога. Колькі мне жыхароў увогуле засталося? Я нават і паглядзець зараз не могу, так? Так, я не могу нават паглядзець, таму што у меня галоўны слуп гэты знішчаны. О, мой, дарэчы, ён паспрабаваў гэта самае зрабіць. Заклён, трэба дапамагчы яму. І мячик не забыць. Ён паспрабаваў на класе нейкі заклён, у яго няма досведу дастаткова, каб яго рабіць добра, але ён паспрабаваў. Малайчынка. Давайте вот это. О, бачите, цуд яшчэ. У яго зноў не атрымалася, але цуд ён паспрабаваў зрабіць. Тушыў агонь. Мячик. Парсючкі яшчэ засталіся? Я парсючкоў не бачу. Не, парсючкоў больш няма. Так, гэты дом увогуле знесло поўнасцю. О, жыхар ёсць. Ты, парсючок, ідзеш со мною. Што яшчэ карыснага я магу тут? Я не бачу, каб хтосьці бегаў. Давайте авечку гэтую. Ты со мною таксама ў партал. І яшчэ трохі ежы. Мне дрэва там будзе не хапаць на іншым баку, але я спадзяюсь, там ёсць лес, які паблізу. Добра, паехалі. Ляцім адсюль. Самі адпраўляюся на іншы бок. Разам з жывёлкай. Мне падабаецца тое, што рэальна, вось, што вы закінулі, бачылі, мячик вылецеў. Літаральна, што вы закінулі ў партал, тое і будзе з іншага боку. Гэта вельмі крута. Гэта вельмі крута. Але можна не запароць тады гульню самому сабе. I greet you as one god to another. I am Kazar. It was I who provided the vortex to save you from Nemesis. Please come with me. I need your help. In return, I will help you. Яшчэ адно басто. Ён стварыў гэты партал, каб нам дапамагчы.
My very existence is threatened by Lethis, another god from the Snowy Realm and an ally of Nemesis. But you and I together can turn the tide of this war. There is much to do, though. Firstly, you need to build up a village and look after your worshippers. I'll take you back to your village and place down scaffolds for you from my village's workshop. These create blueprints which indicate to your people what to build and where you want it. Зараз нам механіку, як будувати, потлумачить. I will give you my finest builder. This is a disciple who works single-mindedly. You can create your own disciples by placing people at the locations Это мы or уже jobs ведаем. you wish. Это ўсё яшчэ мы па тыпу туторыяле. Here is some food, wood and water for your tribe to help you start. I must leave to defend my realm, but I shall return when I can. Здавна трошки допомоги. Khazar has provided us with so much. He's a true ally. He's desperate, that's what he is. Let's get our village built. Yeah, and we gotta get disciples working there. О, у нас далеко вылетели некоторые предметы, на вот со скалы просто упали вниз. Так, ежа вось тут. Отсюда ежу заберем. А то разлетелось все наоколо. Где наш кот? Десять тусить. Повинен быть. Ось він пайшов на узбережжя. Пакуль треба привести усё ў парадак, таму трохи пазней за усім будем сачыць. За котом, напрыклад. Так, ежу пакуль просто скидываем. Нам тут дапамаглі і просто расставілі, дзе, ну, усё, просто на сваіх месцах. Так. Это у нас... Не думаю, что... Ладно, будь тут. А, он не утыкается на вот. Ну ладно. Это, по-моему, то есть кто-то будет больше голодный. Ну, дякую великий. Так. Треба склад. Давайте-ка цуд древа зробимо. До речі, покуль цуд древа. Кот, іди сюди. Мені потрібно тебе навчити, чому можна тільки. Ну, давай, з'являйся. Давай, каток. Цудовно. Гляди, каток. Я можу створити древо. Погляди сюди. Бачиш, що я роблю? Смурена, так? Давай я ще тобі покажу. І ще одно драуляне отсюда. Якому я сам... Блін! Ну чому гульня? Ну, я взяла да знищила мені цуд просто, який був. Да йо-моє. Давай, гляди. Я трошки поворушив уліво-вправо і усё, і гульня така. Ну, ось зараз гэта мінус. Але ж Люцик працаваўся сёння. Ну так, ён же кот. Ён заўсёды на максимум своїх здольностей працує. Во, ежу крыху паднавучыцца рабіць. І яшчэ один цуд, давай. Это будзе апошні цуд, які мы... Ну, куди ти пайшоў? Ось сюди. Во, на 100% вивучив. Так, мені потрібні жихари, які будуть працювати над тим самим. А, вони вже доставляють. Мені потрібні конкретно будівники. Будувати я буду шмат, тому це вельми важливо назначити їх. І у нас людей не хапає ще. Тому нехай пара чоловік буде займатися тим, що плодиться буде. Ну, усё, нормально. Склад плюс-мінус. Древо гэта я зараз перенесу до склада. Сам я пакуль яшчэ гэтыя прыклады рабіць не магу. Ну, то бок, вось гэтыя
цені гэтых будынкаў, але мяне навучыце гэтым таксама. Яшчэ дрэва патрэбна, не хапае яго. Так, мне цікава, калі у нас раскідывало ўсё. А, ну у мяне не было тое, каб шмат дрэва, якое перасылаў ім, яго было вельмі мінімальна, скажем так. Таму недахоп дрэва у мяне будзе актуальны. Так, яны нясуць. Але яны па жаданню гэта робяць. Давайте-ка скажам... О, авечкі. Шмат авечак. Трэба назначыць як мага яшчэ некалькі людзей на тое, каб яны толькі займаліся тым, што здабывалі дрэва. Так, у нас дрэва нават скончваецца. Недахоп усяго. Зараз гэтае дрэва, якое звонку, пакладзем на склад. Будзе прасцей. Вось вам на складзе. Вам будзе прасцей забіраць адтуль. Не хапае будынкаў, но гэта мы ведаем. Ежа. З ежай усё плюс-мінус нармальна у нас яшчэ. One of your villages has very high desires. This isn't good news, leader. Ёсць. І карацей, як вы бачыце, я як бы зараз крызіс спрабую выправіць тое, што ў мяне ўвогуле адбываецца. У мяне нават храм яшчэ не адбудаваны. Я спрабую як бы крызіс свой выправіць, але пры гэтым я як бы гуляю быццам бы не ў стратэгію. Я просто вось, ну, можа, максімум выжывач по типу калоніі, такі вельмі рудиментарны, які яшчэ задоўга да таго, як такія штукі з'явіліся. Вось, я тут наводжу парадак, скажем так. Дякую, Рікі. О, нарэшце, у мяне ёсць, дарэчы, цуды, толькі мяне яшчэ не навучылі імі карыстацца, так? Так, мяне не навучылі яшчэ цудамі карыстацца. Ладно, потым гэта будзе. Хутчэй за ўсё храм патрэбны, каб гэта працавала. Патрэбна яшчэ 2000 дрэва, каб храм можна было пабудаваць. Такой колькасці дрэў проста не існуе ў мяне. Я магу ім трошкі дапамагчы. Вось такім чынам. $1200. Усё, дрэва павінна хапіць. Паўсюль. Дзе там моя жывёлка? Куды ён падзеўся? А ён там дзесьці невядома дзе. Што там робіш? Што там заблукаў? Хоць сюды. Ходзіць, блукае. Невядома, чым займаецца. А, і гэта палі, дарэчы. Мне падаецца, мне палі адразу далі. Так, а давайте тады, калі палі ёсць, то нам адразу патрэбны яшчэ людзі, якія будуць працаваць на гэтых палях, правильно? Так, гэта палі. У нас 0 літаральна людзей, якія бы там былі. Disciple farmer. Disciple farmer. Военный лес валяць нават. Дома. Дарэчы, наконт леса. Вось гэты лес, ён такі намаляваны, як адна тэкстурка вялікая. Але, як бачыце, адно дрэва дастаў, ён нармальна так паменшыўся. Карысна яго... Такі лес не разрастаецца, вось які застаўся. Але яго можна падаставаць дрэваў, і вось гэтыя дрэвы разрастацца будуць ужо. О, дарэчы, тут яшчэ адна вёска.
Толькі гэта ўжо за межамі майго кіравання, так? Я нават межы свайго кіравання не бачу. О, дабудавалі храм. Вось зараз я іх бачу. Гэта моя мяжа. Я трохі крыху-крыху на мяжы іншай вёскі знаходжуся. Цудоўна. І ў чым, скажем так, давайте агледзім гэтую выспу. Глядзіце, там у снягах знаходзіцца бог, які якраз такі тут перашкаджае, ён блакітненькім адзначаны у вас, так? Яго мяжа. Вось, і ёсць жоўценькі, які нам вось усё гэта дапамагае і тлумачыць, і навучае нас, але яму патрэбна дапамога. Ён не можа перамагчы яго ў адзінку, яму патрэбна дапамога. І вось мы дадаемся на гэтую выспу і пачынаем развівацца мы ўжо з нашага боку. Вось. І наша мэта як бы захопліваць гэтыя вёскі, скажем так, уплыў свой атрымаць, так каб яны пачалі пакланяцца нам. Каб мы маглі дацягнуцца да яго і ў выніку знішчыць яго храм. Гэты працэс можа быць вельмі доўгім. Ну, дарэчы, наконт... О, яму не падабаецца, што я на яго тэрыторыю гляджу. Вось. І карацей, на яго тэрыторыі як бы я ўплыву не маю, ён не мае ўплыву на маёй тэрыторыі. Але мы пакрыху, вось такой бойкай вераванняў мы можам перахіснуць як бы сітуацыю на гэтай выспе. Пасля гэтай выспы будуць яшчэ і яшчэ. То бок, яна толькі адна такая. І пры гэтым, калі у вас не трэніраваная жывёла, вам будзе складана. Таму жывёлку, гэта ваш асноўны, скажем так, аватар. Пашырце вашу вёскі. А што я павінен зрабіць, як я іх павінен пашыраць-то? У мяне ж няма магчымасці. О, што за тут? Вось. І я не памятаю зараз дакладна у чым... ну, дакладна, мне ж патрэбна крутачак націснуць. Зараз мяне навучаць, хутчэй за ўсё, таму, як рабіць цуды свае, не без неабходнасці аднаразовыя гэтыя цуды выкарыстоўваць. This building is of great importance. I shall return once you have finished building the worship site. Ось, месца паклонення. Are we gonna cause some havoc now? Havoc? No, but it will be good to cast lots of lovely miracles when we need them. У чым далей механіка цудаў, як бы, у чым гульня становіцца як бы дынамічней, то бок гэта механікі мне іх накідваюць, але глобальна, глядзіце. Вам вёска пакланяецца, так? І можна прымусіць іх, дарэчы, пакланяцца вам. Але вольныя жыхары, у якіх усё добра, яны і так пайдуць вам маліцца, не гледзячы ні на што, так? Вось. Але можна выставіць, щоб пэўная колькасць жыхароў заўсёды вам пакланялася. Гэта набірае на вас веру, то бок, чым больш яны пакланяюцца, тым больш веры вы атрымліваеце. І гэтая вера канвертуецца потым у ману, якую мы можам выкарыстоўваць на гэтае самае, на заклёны. Заклёны мы даведваемся, там даецца нам набор, але іх пакрыху можна вывучваць новыя і новыя. І гэтымі заклёнамі мы, дарэчы, вёскі даюць нам, па-мойму, заклёны самі па сабе, то бок наяўнасць у вёсцы. Вёска можа ведаць заклён. Бачыце, вось гэтая вёска, напрыклад, ведае вось гэтыя 3 заклёна: дрэва, ежа і вада. Вось, і ў выніку мы можам як бы развівацца вось з гэтай кропкі. Не хапае дамоў. Вось, але што я зраблю? Мне пакуль нават здольнасці такой няма. Ось. Будаўніцтва. Я ж магу ім дапамагчы, чаго я тут цягну. Наце вам дрэва. Што ты з'еў? Ён часцей будзе есці гэта. Што? Ну, падаецца, не людзей. Таму што яны не разбіраюцца да яго, не напужаныя. Ось оно, месца пакланення. Яшчэ патрэбна, так? Не, уже не патрэбна дрэва, яны могуць дабудаваць і без мяне. Я магу ім толькі ресурсаў прадставіць, а яны ўжо самі ўсё збудуюць. The power you wield grows. Your worship site is built. Now let me teach you how to create miracles. Your people will worship you at the temple. Што у чым халера туторыял не прапускаецца ніяк. Не глядзець на то, што я ўсё гэта ведаю. Я бы вам усё патлумачыў, але не. Яно пакрыху і не прапускаецца.
the totem. You move the hand up and down to raise and lower the totem. I've raised the totem so your followers will go to the worship site. The higher you raise the totem, the more people from your village will go to worship you. Now come and look at your followers. Якая толькі праблема? Калі вы шмат людзей адпраўляеце пакланяцца вам, тым менш людзей будзе працаваць і падтрымліваць вёску. То бок вам патрэбна ў выніку... Вы можете адправіць усю вёску пакланяцца вам, але вы патрэбна будзеце самі ім ежу і дрэва здабываць. В асноўным ежу, па-мойму, дарэчы. Вось ежа патрэбна прямо на месцы пакланення. Без гэтага нічога не працуем. These are the miracles that your people offer you. The miracles of grain, wood, and water. To activate one, grab the miracle with the action button and it will be charged by your worshippers. You'll see the energy rings flowing into your hand. When the miracle is charged, it appears in your hand and you are ready to cast the miracle. Remember, worshipping comes at a cost. The needs of your worshippers can be seen on these flags. So it's good to satisfy these needs and keep your villagers in good health. Можна яшчэ прыносіць ахвяры. Ёсць такая цікавая механіка, ён не расказвае гэта зараз. Бачыце, там у іх ёсць такая чаша, так? У выніку вы можете туды ў ахвяру жывёлку прынесці, альбо чалавека, напрыклад. Ось. Яны жадаюць тут есці. І я за гэтыя жа цуды, за іх пакланенне ствараю гэтыя жа цуды. Толькі мне не хапае іх пакланення пакуль. Занадта шмат, мне падаецца, людзей зараз пакланяецца мне. Гэта да халеры. Так? Мне падаецца так. Шмат. Але вольныя людзі, падаецца, ёсць таксама. Яны таксама чымсьці займаюцца. О, бачу. В прынцыпе, цудамі зараз гэта ўсё і выправлю. Я просто не ожидаю, каб людзі на месцы пакланення пачалі паміраць, а гэта было б вельмі дрэнна. Вось там запасы ежы, якія я закідаў. Вось, і гэтыя цуды не абавязкова тут клацаць кожны раз, можна іх жэстамі таксама рабіць. Напрыклад, я бяру вось так, стварыў, і зараз возьмем туды. Ёсць? І у нас ёсць яшчэ адзін сімвал, там справа знізу падказкі, што дзе якія менюшкі, і я вось зараз паспытаў, каб мне стварылі ежу. Ну, цуд ежы. На жаль, маіх паслядоўнікаў не настолькі шмат, каб я імгненна ствараў гэтыя заклёны, таму яны вось як могуць, так і працуюць там, пакланяюцца мне. Можна было бы, дарэчы, яшчэ менш адправіць людзей на пакланенне. Во, цэлыя паля не кранутыя яшчэ. Мне патрэбны людзі, якія... Людзі, пладзіцеся. Давай. Дарэчы, яшчэ... вось, апошні скрутак, мне падаецца, будзе навучанне. You are keen to learn the secret of casting miracles. I appreciate your enthusiasm. Come with me. I have set up an area where you can learn more. Добок, ось, туторіал на туторіалі. Ми якби 3 гадзіни ми насамрэч у туторіалі усё. And here you can learn to attack. Ось, новыя заклёны, якія дазваляюць абараняць тэрыторыю альбо атакаваць яе. Даволі цікавая канцэпцыя. Там, калі бойкі багоў атрымліваюцца, вы кідаецеся фаерболамі, ствараеце заклёны, якія абараняюць вёскі і гэтак далей. Вось, у выніку атрымліваецца так, што так, і вось моя жывёлка можа без мяне ўдзельнічаць у чымсьці і яшчэ дапамагаць мне непрамым чынам. Вось, будаўніцтва пакуль працягваецца, там пакрыху. Так, дзякую вялікі гэтаму дапаможніку Богу, бо ён нам зараз стварыў будынак, дзякуючы якому я якраз таки пачну будаваць свае будынкі.
Ну добра. Яшчэ тут шмат чаго. Black and White першая, яна гіганцкая па памерах. Другая, яна неяк... Я не, по-моему, гуляў толькі ў дапаўненні нейкай, і там адразу цябе кідаюць у самыя падзеі, ні халера не зразумела, і кіраванне цябе не вучыць. Калі тут вельмі расцягнута ў часе. Вось. Цудоўна, ён пакакаў у ваду. Ну, у прынцыпе, чаму бы не. Вось. Але ж, мне трэба ісці працаваць. Black and White файная гульня. І яна, як бы, ёй можна засесці нармальна. Вось, дарэчы, зараз яны пачнуць мне будаваць нарэшце блокі, якіх потым я магу пачаць расстаўляць свае будынкі. Бо будаўніцтва мяне яшчэ навучаць. І гэта толькі навучанне. 3 гадзіны мы навучаннем займаемся. Але яно, я скажу, нават первую выспу можна сядзець гадзінамі і днямі насамрэч на першай выспе, расціць сваю жывёлку, таму што калі у вас моцная жывёлка натрэніраваная прыйдзе сюды, будзе значна прасцей. Ну, вось захоп асабіста новай вёскі можна зрабіць літаральна зараз. Просто адправіць сюды жывёлку, і яна будзе там узаемадзейнічаць з вёскай гэтай, ствараць ім цуды, танцаваць з імі, і яны будуць вельмі задаволеныя намі. Гэты прапрацаваны лепш за ўсё. Вось, дарэчы, ты зараз сказала, і я такі думаю, мне падаецца, гэтая велізарная жывёла, я не памятаю, чаго яе знешні выгляд залежыць. Па-моему, гэты леў, можа я зараз прыдумваю, але, па-моему, залежыць ад таго, якую жывёлу мы абіраем, і гэты леў па-іншаму выглядае. Вось, але я магу прыдумваць. Мне падавалася, што там была вялікая малпа, чамусьці. Не скажу вам, чаму я так думаю. Чамусьці у мяне такое адчуванне. Вось, ну да ладно. О, глядзіце, цуд. Не атрымалася. Не атрымалася, ну нічога. Ты малайчынка, што паспрабаваў. Ось. Ну і з часам ён вырасце ў здаравенную жывёлу, у яго зменіцца нават тэкстура, ён можа таўсцець, гэта літаральна ваш пітомец, гэта покемон карацей ваш асноўны. Ось. Добренька, я буду вас пакідаць, бо тэлефон уже разрадзіўся, кота нам вам паказаць уже не магу. О, ён зноў паспрабаваў, і яго зноў не атрымалася. Ну нічога, ён навучыцца з часам. Калі ў яго атрымаецца, то ён будзе даваць заўсёды гэты эфект. Пайду захаваюся ў гульні. В нашем храме. А вас я перадам зараз далей. Зараз, дзе у нас там? Так. Сейв 2. Ёсць. Добра. На гэтым скончваем. Буду перадаваць вас далей. Это не тут не робіцца. Это на іншай прыладзе. Бачу, дзед Максім зараз у Злонг Дарк. Ён, звычайна, ў гэты час прыкладна скончвае, але мне няма каму больше даслаць. Так што перадам вас да дзеда Максіма. Зайдзем да яго. Я жадаю вам добрага дня, я спадзяюся, у вас усё добра, і каб добра у вас прайшоў дзень, а я сам пайду працаваць і паспрабую. Мы ўжо паролілі на заўтра, мы ведаем, што ў нас будзе. Гэта будзе парадігм, даволі дзіўная гульня. Па-моему, на Unravel закидывал. Вось яе заўтра і паглядзім. А з вами я развітваюся. Это што? Пайшоў трейлер яшчэ адзін. Спыніся. Ось. Добрага вам дня.